Жанчыны устраиваюць дзедаўшчыну. Кажуць, што я працавала і я тут вджёбывала шмат, да. Я працавала, у мяне было двое-трое дзяцей, 2-3 працы, а эта лентяйка. Для мяне гэта было больш за ўсё просто, ну, такое, типа, прабачце, мы на якім узроўні развіцця знаходзімся, што мы гатовы адзін аднаго патапіць. Я вось, вот, ну, як бы мне дрэнна, і табе павінна быць дрэнна. Ну, мне гэта было вельмі балюча. Там какие-то жанчыны такія паміж сабой типа адна друг другу зразумелі і пайшлі і там пра какую-то залатую, прабачце, пісечку. Я такая: "Што? Што гэта ўвогуле было?" А там вось такое, што, предала проста ўсіх жанчын, выступіла за мужчыну, пашкадавала яго, і там что-то пра яйкі выраслі, нет, задёрла спадніцу, а там прыгожая залатая пісечка. Я такая Кринжатина нейкая. просто знаете, для хорошего старта, вам самый кринжовый. Сябры, хто зараз глядзіць і думае, пра што яны ўвогуле размаўляюць, тут незразумела. Сённяшняя гутарка ў нас прысвечана гісторыі. Хто не з Амерыкі, вам кантэкст. У Амерыцы ёсць група беларусы ЗША разам лягчэй, якой, дарэчы, у сённяшні дзень спаўняецца 11 гадоў, якую заснавала Ганна. Вось, віншуем. Дзякуй, я не была не адна, я заснавала з мужам. Так, Ганна і яе муж заснавалі гэтую групу, і як Ганна напісала ў допісе, пачыналася яна з 40 чалавекаў, штосьці там такое, а зараз там 25 тысяч. Вось. Сябры, і там часам бываюць даволі цікавыя допісы, часам людзі пытаюцца нейкую інфармацыю, а часам вось такія жыццёвыя гісторыі. І вось апошняя, яна проста хулівар, допіс, пад якім назбіралася больш за 600 каментароў. Я вам зараз зачытаю гэты допіс. Что было выдалено за абразы і пераходы на асобу. Вось, карацей, слухаем, сябры. Каментар ад ананіма, ну і нават калі было б не ананіма, мы не агучваем ніякіх персон, людзей і гэтак далей. Хацеў бы папрасіць парады ў суайчыннікаў. Хто ўжо даўно жыве ў ЗША? Як тут наогул усё ўладкована? Бо я нібыта не ведаю, якім накірунку рухацца далей. Прыехалі больш за 5 гадоў таму легальна, з дакументамі ўсё ў парадку. У Амерыцы нарадзіліся дзеці. Жонка спачатку сядзела з імі дома, але праз нейкі час ёй стала невыносна, і дзеці пайшлі ў садок. Потым яна проста сядзела дома, прыходзіла ў сябе. Пасляродавая дэпрэсія, усе справы, ну, як мне гэта сказалі. Я, натуральна, адразу, як прыехаў, пайшоў на трак працаваць. Грошы патрэбныя, а гэта адзін з самых простых і хуткіх шляхоў пачаць станавіцца на ногі. З часам я спрабаваў гаварыць з жонкай, маўляў, давай, можа, выберам іншую працу, пачнём працаваць разам, будзем вечарамі дома, выходныя праводзіць разам і гэтак далей. Але вынік амаль заўсёды зводзіўся да аднаго. Столькі грошаў і двух мы не заробім, а потым яшчэ пасля працы займацца хатнімі справамі, дзецьмі і іншым. Маўляў, лепш ты зарабляй, а я буду займацца хатнім побытам. Дзеці зранку ў садок, а яна наводзіць утульнасць парадак. І так кожны дзень да 6 вечара. А потым з 6 до 10 ёй хапае ў кавычках, у косках гэтага часу з дзецьмі, плюс выходныя, яна вельмі стамляецца і гэтак далей. І вось я ўжо 5 плюс гадоў на траку, месяцамі ў кабіне, сябе страціў цалкам. Асноўнай думкай у галаве з'яўляецца заробак. На сябе зусім забіў. Выглядаць стаў як пудзіла, лішняя вага, дрэннае харчаванне, сядзячая праца і поўная адсутнасць сацыялізацыі. І нібыта ў плане фінансаў ўсё нядрэнна, але я проста думкамі увесь у адным, трэба зарабіць. І грошы сталі не сродкам, а мэтай. Дзецям на наступны год ісці ў школу, і я пачаў пытацца, ну, можа, і жонка будзе ўдзельнічаць у фінансавым дабрабыце сям'і, на што атрымаў адказ. Не то каб адмоўны, а хутчэй проста ніякага. Маўляў, а хто будзе адвозіць, забіраць дзяцей са школы, а хто будзе на гурткі і секцыі вазіць,
а хто будзе вячэру гатаваць і гэтак далей. І тым самым я зразумеў, што на мне лажыцца цяжар фінансавай адказнасці і стабільнасці на бліжэйшыя гадоў 10-15. А было б цудоўна, калі б жонка змагла зарабіць хаця б 2000. І гэта ўжо не дрэнны плацёж за жыллё. Як варыянт, можна было б падумаць пра ўласнае жыллё, але, на жаль. Відаць, калі я захачу купіць дом, то бліжэйшыя гадоў 30 мне нельга будзе нават захварэць, а мне ўжо далёка не 20. І вось мне цікавы такія пытанні, а як наогул прынята ў Штатах? Нібыта, наколькі і ведаю, абое працуюць. Як гэта наогул уладкована? Проста калі б я зарабляў $300,000 у год, хутчэй за ўсё гэта пытанне не стаяла б. Але аднак заробкі значна меншыя, хоць і грэх скардзіцца. І вось цікава, куды ідзем і куды можам прыйсці. Я разумею, што многія фрылансеры зараз могуць сказаць, што ўсё ў тваіх руках, вучы мову, атрымай адукацыю, прафесію і будзеш зарабляць тыя ж грошы, але быць дома. І ў цэлым вы будзеце мець рацыю, але на гэта патрэбен час і магчымасць быць вольным ад плацяжоў. А іх, на жаль, нямала. Вашыя думкі, можа, хто сутыкаўся з падобным? Я вось думаю, што гэтая сітуацыя, яна не першая, не апошняя. Зараз апошнім часам, пасля 20-го і 22-го, пасля пачатку вайны, шмат прыязджаюць у эміграцыю менавіта сем'і з дзецьмі. То есть муж, жана і дзеці. І калі яны прыязджаюць там з-за пачатку вайны ці вось як з Беларусі з-за палітычных пераследаў, на сям'ю, каб падтрымліваць, фінансаваць, трэба хуткія грошы. Пакуль ты той свой дыплом эвалюіруеш, пакуль ты тую працу на гэтым рынку знойдзеш. Надо тут і зараз. Трэба дзесьці жыць, трэба штосьці есці, трэба на чымсьці ездзіць, гэтую машыну чымсьці запраўляць і гэтак далей. Да? Рэдкасць, калі гарады ў ЗША приспособлены для таго, каб можна было на іх передвигацца, рухацца без машыны. То есть заўсёды, каб машына, это, можна сказаць, першае, што купляе чалавек дзесь у ЗША. І такой шлях, як у аўтара, ён не адзіны. Апошнім часам гэта там мужчыны, калі прыязджаюць, гэта, можна сказаць, першае, куды яны ідуць. Спецыяльная адукацыя не трэба, мова не трэба, умееш вадзіць, атрымліваеш спецыяльныя навыкі, спецыяльную ліцэнзію на тое, чтобы паркаваць і кіраваць вялікай машинай грузавой і так называемым тракам. Давайте іх будзем называць тракі і тракісты, што на будучыню. Ідзеш і працуеш. Да? І, мабыць, першы час усе рады таму, што муж пры справе, муж працуе, дзяцей там паціху жонка дома уладковая, і там сама неяк там или працаваць пачынае, или вось займаецца как бы домам і дзецьмі. І мне падаецца, што чаму гэтыя пытанні і гэты пост так шмат да сябе не прыцягнул увагі, а столькі каментароў, столькі абмеркавання, то есть больш за 700, асабліва, если, як ты, Ганна, сказала, яшчэ былі тыя, которые адміны выдалілі па прычынах абразы і перахода на асобы. Баліць, людзям баліць і тэма атрымліваецца вот это тракіст і тое, што адсутнічаюць мужчыны дома, і тое, што жанчыны прилетают вот эти все декрет, уходы за детенком, быт. Что вы думаете на гэты конт, девчата? Мне здаецца, тут не толькі пра імігранцкае жыццё. Тут проста яшчэ пра тое, што адзін бацька працуе, а маці ці там другі бацька застаецца дома, ці абое мусіць працаваць. Вось гэта праблема, яна агулам для Амерыкі актуальна. Я вось гляджу саміх амерыканцаў, якія тут нарадзіліся, жылі, абое бацькоў, і яны проста крычаць і ствараюць блог проста, каб расказаць, што зараз эканоміка патрабуе двое бацькоў працоўных. Інакш ты не можаш аплаціць вось гэтыя самыя рахункі. У той жа самы час інфраструктура школьная, адукацыйная не створана пад двух бацькоў. Яна састарэлая, яна ўсё яшчэ разлічана, што маці чакае да вечара бацьку, а бацька працуе там на заводзе, індустрыялізацыя. То гэта праблема агулам для амерыканцаў, і вядома, што яна будзе біць бальней па імігрантаў, хто больш уразлівы.
Таму гэта як бы, калі вось адказваць на пытанне, як гэта ў Амерыкі, у Амерыкі гэта вялікая праблема. Школа, вось як кажуць, там пачынаецца і заканчаецца пасярэдзіне працоўнага дня. 6-6,5 гадзін гэта працоўны школьны дзень. А працоўны дзень гэта 8 гадзін плюс час на працу, туды-назад, яшчэ гадзіну. Плюс яшчэ абед не заўсёды ўлічаны. То бок чыстая матэматыка кажа пра тое, што ты як бы, калі ты бацька і ці маці, і ў цябе каб аплаціць хату і аплаціць ежу, вы абое мусіце працаваць. Ну, не лічым, калі там бізнесмен, нейкі вельмі зажытачны. Вам абоім трэба працаваць, пры гэтым ўсё штурхае на то, каб ты спазняўся, адзін з бацькоў, на працу пастаянна, кожны дзень спазняўся. І сыходзіў раней, чым твае бездзетныя калегі. І ты ў гэтым адчуваеш, ну, амерыканцы адчуваюць, і эмігранты адчуваюць, што ой, я штосьці раблю не так, я нейкі не такі добры працоўнік, нешта не так. Жонка адчувае гэта і думае, ну, напэўна, я мушу застацца. Але гэта таксама, як з допіса бачна, не рашэнне, таму што муж штурхае давай працаваць, таму што мне таксама цяжка. І гэта праблема, то бок вельмі-вельмі глобальная, усе амерыканская, любы, вось хто мае дзяцей, яе адчувае. Здаецца, вось, што інтуітыўна гэта ўсё мусіць быць уладкавана неяк лагічна, праблемы не мусіць быць. Проста не верыцца, што праблема такая можа існаваць, і ўся краіна так жыве. І вось людзі такія, вось, якія прыязджаюць, яны такія, ой, а чаму ты не працуеш? А яна такая, ой, ну а як я пойду працаваць? І пачынаецца халівар на ўзроўні сям'і, на ўзроўні вось індывідуумам, а па факту гэта створаная сістэмная памылка, якая проста вось не вырашана, не ведаю па якіх прычынах. Вось такое вось. Дарэчы, там звяртаюцца да статыстыкі, то есть аўтар запытвае, а як у вас, як здесь прынята, то бок у ЗША, да, апіраючыся на досвед, типа, а як у амерыканцаў тых самых-то, як-то яны жывуць у сваёй-то краіне. І далей ідзе статыстыка аб тым, што 30-10% у Амерыкі, амерыканскіх сямей, дзе жанчына не працуе, працуе толькі мужчына, а жанчына з дзецьмі знаходзіцца дома, з'яўляецца stay home mom, это так называется. Не такі вялікі працэнт. Ну, давайте мы вернемся, как правильно сказала Яна, до того поинта, что менавіта мы, калі мы говорим зараз на сістэмах, будем пасля паціху звужаць, да? Про дзіцячы садок. І я просто па сваіх сябрах, ну, па сабе, мне няма яшчэ дзяцей, па сваіх сябрах бачу, што нарадзілі, і калі бабуля не прыязджае дапамагаць, і ты пасля 3 месяцаў у Нью-Йорку павінна выйсці на працу, ты, ну, некаторым маім сяброўкам шанцую, в кавычках, у косках, то, што яны працуюць ремонт, і яна сядзіць зараз на мітынгу і паралельна дзіцятка корміць, так? Калі яна яшчэ хоча даваць, ну, я ёсць малако, яна хоча выдаваць малаком сваім. А ў большасці там некаторых не шмат хто можа сабе дазволіць, хто не ў IT, ці там не можа, да, і трэба ісці на працу, і не паўсюль ёсць магчымасці, вот Яна, ты потым пра свой досвед так раскажаш, як да цябе ставяцца, вось гэтыя ўсе моманты, то бок і ты такі, тады думаць, окей, я не кармлю, магу аддаць у дзіцячы садок. Для параўнання, у Нью-Йорку, Нью-Джерсі, бліжэйшы нармалёвы дзіцячы садок, дзе аддаюць маляткі 6 месяцаў, 6, 7, 8, 6. Это яслі, Беларусі такіх ясляў няма, ну, вельмі ўзрост. Іх аддаюць, і ты плаціш за 3 дні, як сказала правильно Яна, не полный день, 6 гадзін, або нават часам і менш, $1200-1800 у месяц. І у цябе гэта паралельна яшчэ ты, да, это 3 дні, калі у цябе 5 дзён, то ты значна больш плаціш. Это Нью-Джерсі, я кажу пра станкі Нью-Джерсі. І тут жывеш, ну, то бок, магчыма, гэта там залежнасці, канешне, наколькі блізка да Нью-Йорка, но сам факт, што людзі працуюць у Нью-Йорку, перыядычна едуць, гібридная праца. І вось з гэтага, я такая просто падлічваю, што, ну, як это можна паспяваць усё жыць, а потым, напрыклад, калі у цябе нарадзіўся другі дзіцёнак,
я зноў-такі бачу па сваіх там знаёмых. Всё, хтосьці з бацькоў павінен заставацца дома. І хто хутчэй за ўсё гэта будзе? Будзе маці, таму што першыя год і паўтары-два дзіцёнку патрэбна маці, да? Я вас ад імя вас усіх маці кажу. І гэта ты проста глядзіш на гэта, і тебе з усіх трубаў крычаць: да, там традыцыйная сям'я, нараджайце дзяцей, забарона абортаў, але падтрымкі маладой сям'і нуль. Ніякіх сацыяльных менавіта інстытутаў кшталту дзецкага садочка ці там яшчэ нешта, яго няма. То бок і цябе сам гэты, ну, і бацькі, па-першае, у 4 сценах сядзяць жанчыны з гэтымі дзецьмамі, там і дэпрэсію зловіш, што заўгодна. І хваробы, а мужчына прыходзіць, і ён таксама задзяўбаны, плюс яшчэ у цябе іпотэка вісіць там, да? І ты просто сидишь и думаешь, нахрена вот это мне все было жыццё, такі хамут я апрануў на сябе. І адказнасць у цябе ўжо не толькі за сябе, і не толькі за сябе і жонку, у цябе яшчэ дзіцёнак, то бок у вас 10 гэтых адсоткаў працы, прыходзяць гэтыя нешчаслівыя, несчастныя людзі, сядзяць на працы, думаюць, вот так я, гэта дзядзька сказаў, я несчаслівы, я уже там адчуваю сябе пачварай, і можа не пачварай, можа так просто, што сябе адчуваець, але сам факт, што стан ментальны і у бацькоў пагаршаецца. І гэта сістэмная менавіта памылка ўсёй дзяржавы. Нам тут распавядаюць, як давайце за традыцыйныя каштоўнасці. Хацела дадаць, што вось там аўтар яшчэ пытае, як гэта у Амерыкі працуе, можа там працу пашукаеш, жонка, хаця б 2000, а ён кажа, нам не хопіць нават, калі я буду працаваць. І вось калі гэту матэматыку палічыць, і я таксама статыстыку паглядзела і са свайго досведа, вось жыла ў 3 штатах і 3 дзяцей, як бы, якія хадзілі ў садок адначасова. І як бы, як ты Ганна сказала, як бы кошты яны складаюцца, і агулам ты ў нейкі момант просто матэматычна разумееш, што 3 садка ці 2 нават садка гэта твая праца. Навошта хадзіць задарма на працу? Лепш я буду аддаваць сябе дзецям. Дакладна больш карысці, чым хадзіць на працу і яшчэ даплачваць фактычна за працу. Дык вось, я просто гляджу, што недзе вось дзе я жыла па коштах, я разумею, што 2 дзіцёнка гэта аддаваць у садок, гэта можа дазволіць сабе сям'я, якая дзе абое бацькоў зарабляюць больш за сярэднестатыстычны заробак. Ну, middle class, абодва, да, middle class. Ну, калі мы кажам пра трак-драйвера, ім дваім трак-драйверамі трэба стаць, і то можа не хопіць. То бок яго вось як бы мара, надзея, і яна матэматычна насамрэч не вельмі-то і складаецца. Таму вось я не ведаю, тут фактычна як бы трэба пераходзіць на іншы ўзровень працы, рабіцца не нейкімі вось тэхнічнымі такімі часовымі працамі займацца, а не ведаю, атрымліваць адукацыю, плаціць за гэту адукацыю, што таксама як бы немалыя грошы ў Амерыцы. І тады, можа быць, праз 2XX гадоў, нават не 1X, магчыма, гэта тое, пра што ён марыць і пра што ён кажа, здзейсніць станей. Але пакуль я бачу, што трошкі не зусім рэальны яго планы і мара, нават калі вось жонка пойдзе там неяк працаваць, таму што, ну, зноў жа, мы ўжо адзначылі, што ўсё вельмі кепска сістэмна, і яшчэ ўвогуле з рынкам працы зараз кепска. Нават калі ты прафесіянал з адукацыяй, ты сам амерыканец, зноў жа цяжка знайсці працу. То бок я не ведаю, выйсця я не бачу ў гэтай сям'і. Ну, просто вось шкада, што вось гэта ўсё як бы крыўды адно аднаму перакідваюцца, і няма сэнсавання, што ні ён, ні яна насамрэч не вінаваты. Нават калі там нешта ён яе пакрыўдзіў, ці яна недзе там стамілася, а можа нават і палянілася, а можа і сапраўды дэпрэсія. Гэта як бы ўвогуле не ў той плоскасці праблема, і яны проста, эта праблема, яна спускаецца зверху на низ, і вось яна прыляцела жанчыне, імігрантке, ну, ці мужчыне вось таксама. Вось. Тут можа варта распавесці аб тым, што вот эти ўсе каментары, што яны людзі падзяліліся, скажем, на 3 лагеры.
вось па ходу таго, як яны абмяркоўвалі і раскручвалі, давалі парады, расказвалі свае гісторыі, падзяліліся на 3 лагеры. Значыць, адна група кажа аб тым, што кто виновата? Жонка, лентяйка, села, жопу посадила, хоть бы пошла. Вот это моя любимая. Зараз скажу. Хотя б сабе на трусы з заколкамі зарабіла. На што ж яшчэ жонкі могуць зарабляць? Вось. То бок празвалі лентяйкай, сказалі дэпрэсія надуманая. А яшчэ адзін мой любимый каментар зараз. Сутыкалася і з пасляродавай, і са звычайнай дэпрэсіяй, і нічога, жыву, рыпаюся. Садзіцца на 5-ю кропку і займацца утульнасцю ў хаце не прыходзіла ў галаву. То бок вот такія меркаванні, каб быў першы, скажем, лагера, да? Другі лагер кажа: мужик, давай, ўсё ў табе, ўсё ў тваіх руках, і увогуле, а чё это у тебя жонка виноватая? А ты сам что? А ты чё не вучишься? А ты чё свою профессию не поменяешь? И третий как бы лагерь, той, наверное, мабуть, за который я бы выступала, например, или там не знаю, голос свой отдавала, что вы абодва стаміліся, вам надо сесть, вам надо размаўляць, вам надо кожнаму расказаць пра свае страхі, пра свае пакуты, пра тое, што ў вас внутры, і шукаць, дзе вы можаце, як каманда, працуючы адно з адным, вырашыць гэтую сітуацыю. Вы за які лагер? Воля, давай, ты давно не говорила. Я, до рэчы, здзівілася колькасці вельмі адэкватных і нейтральных каментароў. Звычайна людзі любяць там, я не ведаю, ты пытаешься, дзе мне малочную сумесь для дзіцёнка купіць, а табе там на лапаце гаўна прынесуць 100 каментароў. Ну, то бок нават проста якіясьці нехаліварныя пасты. А тут, да, былі нейкія там людзі ў белым паліто, там і ў тым баку, але я здзівілася колькасці даволі, як ты, Люда, вось сказала, такіх, што з псіхалагічнага пункту гледжання, што давайце дамаўляцца. Насамрэч праблема вырашальная, проста трэба дамовіцца. А яшчэ былі такія даволі нават практычныя парады, тыпу, ну вось, у Амерыцы вось так і так бывае, а можа вам вось так туды пайсці, а то зрабіць. Нейкія людзі абсалютна безацэначна, без асуджэння, проста вось давалі парады, ці проста хтосьці пісаў: абдымаю, тыпа, спачуваю, абдымаю. Ну, то бок мне гэта парадавала, гэта колькасць даволі адэкватных каментароў. Мне цяжка сказаць, таму што я добра разумею абодва бакі, і мужчыны, якія ён разумее, што вось гэтыя выдаткі ўсе на ім, і ў Амерыцы, каб вы разумелі, калі штосьці здараецца, там, не дай Божа, ты захварэеш, у цябе няма страхоўкі, ты там літаральна можаш проста ўсё прадаць. Там, я не ведаю, разводзішся, хату прадаеш, таму што з адвакатаў трэба. А яшчэ ёсць такая пастка, у якую прападаюць часта імігранты, калі ты прыязджаеш, то тут шмат крэдытаў, і ты такі: класна, а я магу вось гэту крутую машыну купіць крэдыт, а мы можам паехаць у вандроўку, а мы можам такі вось тэлевізор купіць, але ж за гэтыя крэдыты ўсе трэба плаціць. І як толькі з табой штосьці здараецца, нават муж пападае ў дэтэйшн там, ці я не ведаю, ці з працы зволілі. Зараз вельмі шмат кампаній узяты лэй-офс. І ўсё, і хто гэтыя крэдыты просіць, яны вісяць. І гэта страшныя рэчы. І людзі адчуваюць вельмі шмат ціску. І як амерыканцы, так і эмігранты. І дэпрэсія гэта, ну, вельмі лёгка сказаць, што ай, ну ідзі, вон, працуй, пройдзе ўся дэпрэсія. Гэта літаральна у цябе няма матывацыі, гэта вельмі цяжка. І вельмі цяжка упэўненасць. Мы это вось у тых гутарках пра эмігранцкіх жанчын недаацэненых і ўвогуле жанчын пасля 30, там тебе нараджаюцца дзеці, ты ніколі не працавала ў Амерыцы, і вось табе зараз трэба ісці, і гэта страшна. І ты адразу думаеш: блин, ну ісці прыбіральшчыцай, ну як бы, калі ўжо зусім штосьці здарыцца, это я так уже зараз пра сябе, калі зусім штосьці здарыцца, я пайду, але як тую працу шукаць, што? І для мяне яшчэ жахліва, у мяне ёсць вольны час, напрыклад, я добра разумею, што нейкай фріланс-працай, вось как Ганна казала, што там нейкія сяброўкі сядзяць там в онлайне, ну, лічым мы вось ласкатухі, там нейкія актывісцкія штукі, на гэта ёсць праца. А я вось подумала, калі б я працавала з 8 там, да калькі там, до 5, до 6,
Я не ўяўляю, як цягнуць. Вось ты прыходзіш з працы, дзеці цябе дзе не бачылі, а табе вось гэты спіс дзел з дзецьмі, прыборка, і ты ўжо стомлены. І для мяне гэта нейкі жахлівы жах, таму што перыядычна са школ гэтых тэлефануюць, хтосьці захварэў, кагосьці там паводзіны, прыйдзіце, забярыце, бо ён там пабіўся. А тут гэтага весці, і я проста, мне становіцца жахліва, што ну, ёсць жанчыны, якія працуюць поўны дзень, і таты, і мамы, і як неяк гэта ўсё робяць. Ну, магчыма, камусьці хтосьці дапамагае, там бабулі, дзядулі, а хто нам імігрантам дапаможа. Я хотела вернуться до коментараў тэмы. Ну, па-першае, давайте пачнем з таго, што каментуюць людзі, гэта як люстэрка. Ты бачыш, калі пішуць пра лінцяйка, то гэтак далей, і яны самі, як я ўжо казала, ёсць розніца job and work, і джобаваюць яны шмат, да? І яны хочуць сабе, каб іх пашкадавалі, і яны і хочуць гэта, і атрымліваецца такім чынам яны зліваюць, што як нейкая зайздрасць, што нехта так не робіць, як яны. Хтосьці кажа, што слухай, жонка у цябе там, ты заплаці лепш за гэтага дэтэктыва і вызначыш, чаму яна там дома сядзіць. Яна насамрэч табе там змяняе, да? І ты такі, так каментарый даеш. І я такі, окей, ты разумееш, у гэтага чалавека праблема з даверам. Яго, магчыма, быў нейкі досвед, да? Там, ён пра гэта думае. А ты бачишь, что люди, которые потрапляли, вот я могу сказать на своей памяти за столько уже 12 год, ну, больше десятки были GoFundMe, то бок збораў сям'і, калі мужчына працаваў на будаўніцтве, штосьці здарылася, зваліўся там з даху, яшчэ штосьці. Гэта ж там усё дзесьці там для мігрантаў робіцца, ну, шыта-крыта, да, там ты не плоціш ні за гэтай страхоўкі, ты не хочаш са сваёй кішэні гэтай лішняй капейку выплочваць. І потым атрымліваецца твой кармілец, той, да каго была лежала гэта ўся задача прыносіць грошы, ляжыць у шпіталі, і табе кожны дзень 10, 15, 20 тысяч долараў прылятае біл, і то кожны яго дзень там. Гэта жах. І вось таму там мне спадабалася, хто Воля таксама отметила, што ёсць былі людзі, которые казалі, абавязкова страхоўку, падумайце пра дзяцей, або тое. І у гэтай ўсёй сітуацыі ён, гэты ананім, піша яшчэ, я збіраю набыць дом. І ты такі сидзіш і думаеш, ты сур'ёзна? Ты хочаш падпісацца яшчэ на дом, табе гэтага ўсяго не хапае? І я разумею, што гэта, ведаеце, у Амерыцы ёсць класная маркетинг, уже столькі капіталістычна, вось гэта машына прапрацавала, прамыла, табе прадаюць дызайн, жаданне чагосьці, што, можа, ты не жадаеш. Гэта вялікая American Dream, которая калісьці даўно, што 60-е, 70-е, калі быў бум, змаглі яны там один чалавек са сваёй зарплаты набыць дом і лёгка за гэта жыць, гэтага даўно ўжо немагчыма. На сённяшні дзень моладзь, пакаленне, которое уже маладзейшае за нас, нават наша пакаленне, набыць жытло, гэта такое нешта неверагоднае, да? І вось гэта мы бачым, што я нам выдатны выраз, я просто адзначу, што яны разглядаюць эту праблему на самом ніжэйшым узроўні, а яна вышэй. І гэта людзі гэтага не разумеюць. І тут у Амерыцы гэта сапраўды капіталістычная краіна, калі ты там нейкі стартап адчыняеш, у цябе ёсць прадпрымальніцтва, гэта класна. Але ты калі звычайны працаўнік, который хочаш хадзіць на працу, вяртацца да сям'і, work-life balance, forget about it, як ты кажаш, гэта немагчыма. І той факт, што людзі яшчэ вот жывуць ментальнасцю індустрыялізацыі, да, гэтай культуры, а жыццё сённяшняе абсалютна гэтаму не адпавядае, і людзі, конечно, спускаюць, табе яшчэ кажуць, это ты мала працуеш, у цябе ніякай дэпрэсіі няма, это ты вінаваты. То бок сістэма пераварочвае, што усе праблемы ў табе, а праблема ўсёй сістэмы. Ну, вот гэта, мне падаецца, самае страшнае. Но про каментары я была больш за ўсё удзячна тым людзям, которые казалі, вот так ты кажаш, вельмі свядома, што я вас абдымаю, і там такіх больш, таму што дрэнныя не даляцелі, скажем так. Але той аб'ём увагі, які быў да гэтага паста, мяне было, ну, як бы здзіўленне, што за першы час там уже 200 каментароў накідалі, то бок. І прычым, паколькі група публічная, людзі, которые па-за групай, яны бачаць і жадаюць каментаваць.
І гэта ну, але калі я іх не апрувіла як сяброў, яны не, іх каментар не з'яўляецца, але я яго на сваім баку бачу. І з'явіце сабе, я пропускаю этот пост. Праз гадзіну ўваходжу, і мяне вісіць там пра апрувілі 200 каментараў. Я така, што, бляха, адбываецца? Я заходжу, разумею, што просто там украінцы, расейцы, усім баліць тая ж самая тэма. Это тракісты, будаўніцтва, ўсё одно і тое, што вот гэта праца цяжкая і яна кладзецца на аднаго з членаў сям'і. Ось. І тут Ганна спыніла сваю працу, кінула яе і пачала адказваць на гэтыя запросы на групу. Ну, амаль што так, да, гэта быў мой ланч, замест я ела і адпісвалася, то бок, да. Гэта для тых, каму падаецца, што праца адміна групы — это такое сабе, что там, какая-то праца, а это как бы займае час. Ну вот если вернуться не вернуться, а если поглыбиться у тему тракістаў і как бы, ну что у вас там складанага? Ну сидишь за машиной, едешь сабе, на дорогу глядзіш, абы как бы мелкія машины перед собой не задавіць, да? Але ж насамрэч, вось паразмаўляўшы з людзьмі, которые гэтым займаюцца, гэта не такая романтычная праца, да, што ты там усе штаты паглядзіш, усюды пабываеш. Здесь горные перевалы, и это причым не один, да, то есть ЗША такое великая краіна з рознымі ландшафтамі, і есть перевалы, которые па некалькі месяцаў занесены снегам, і табе трэба ведаць, як правільна весці гэтую гіганцкую машыну, каб самому не ўляцець куды-небудзь в кювет, як гэта ехаць правільна. Гэта могуць быць вельмі спякотныя дні, дзякуй Богу, што ўжо ў машынах есть как бы кандыцыянеры добрыя, але ўсё роўна, вось як яны расказваюць, калі гэта доўгія пераезды, як мне падалося гэта ў аўтара паста, што гэта 4 тыдні тебе няма, 2 тыдні ты ёсць. І праца гэтая кожны дзень ненарміраваная таксама. То есть як мне растлумачылі, што гэта можа быць загрузка в 3 гадзіны ночы, разгрузка в 5 ранку, і потом у тебя працоўны дзень. І там кажуць, што у тебя дзень, не сколько у тебя павінна быць гадзін працоўных, а што у цябе, як у тракіста, павінна быць 10 гадзін адпачынку в суткі. То бок з 24 гадзін как бы все астатнія 14 ты как бы павінен працаваць. Вось, і што калі ты едзеш, да, ты глядзіш на гэтую дарогу, зноў жа дзякуй Богу, што ёсць как бы інтэрнэт, можна что-то паслухаць, там какие-то падкасты, якісьці кнігі, але сувязь не ўсюды ёсць, часам яна прападае, таму там не можна з сям'ёй часам звязацца, калі ты ў дарозе дзе-небудзь едзеш. І ты, кажуць, сацыяльна дзічаеш. Вось, такім таксама падзяліліся людзі. І вось мне падаецца, асабліва калі з маленькімі дзецьмі, я просто, вот тут еще Воля з Янай скажуць, я не магу сабе ўявіць 2 маленькіх дзяцей, а я 4 тыдні адна. Встаешь ночью, кормишь днем, всех супокаиваешь. Me-time — это что? И потом приезжает муж, дети малые. Мама, а гэта хто? Были такие комментарии, что муж типа ездил, таксама был тракістам, приезжал на вот эти перапынак свой, и першие там 3-4 дні дзіцёнак пужался, раніцай прачынаўся, што это за барадаты мужик, мама, ратуй. І гэта праца, которая тебе ўвесь час трэба бароцца са сном. І як кажуць гэта тракісты, як яны борюцца? Яны кава, энергетык, змешалі, п'еш, і што у тебя, тут уже Яна лепш скажа, сэрца, эндакрынная сістэма, ламаецца весь твой режим. Вообще режим гэта што? Гэта як? І гэта ўсё ў доўгатэрміновым не накірунку, а как-то в доўгатэрміновым часе, адрезку, да. Гэта всё вельмі-вельмі дрэнна сказваецца на здароўі самого чалавека.
І таму, канешне, шкада тых мужчын, якія вымушаны, і жанчын таксама, таму што гэта в Амерыке працуюць і жанчыны, і мужчыны таксама тракістамі. Гэта проста праца на ізнос. І даже нават адна жанчына ў каментарах пісала, што муж таксама вот сябе не шкадуючы, каб у сям'і все было, працаваў, і зараз дапрацаваўся, яму трэба рабіць перасадку ў почкі, а как бы вось. А яна тоже быццам бы не працавала ўвесь гэты час, потому што муж такой: не, давай ты з дзецьмі, ты дома, я буду працаваць, але гэта ўсё вылезла цераз тое, што зараз яму нужна аперацыя, складаная аперацыя, дзе здароўе пагоршылось менавіта з-за такой вось працы, хаця падавалось бы сядзі і едзь, а вось і не. Калі прыбраць вось гэту псіхалагічную і стасункавую гісторыю, мне падаецца, што больш за ўсё з гэтай гісторыі пакутуюць дзеці. Таму што праца працай, хто працуе, хто не працуе. Фактычна, калі ты падпісваешся на гэту працу, сям'я развальваецца. У дзяцей няма таты. Гэта вось можна сказаць, што я прыязджаю, я зарабляю часова, але вось як ты сказала, дзеці могуць пазнаваць, не пужацца. Але гэта ўжо не бацька, які вось твой, не ведаю, блізкі чалавек. Гэта проста такі уязджае, у госці прыязджае. Гэта не чалавек, якому ты падзелішся, што здарылася пасля школы. А табе трэба ў гэты момант падзяліцца. Можа гэта дробязь, можа гэта мелкі булінг. Я вось па сваёй дачцэ бачу, нехта паглядзеў на яе ланч. Здавалася б. Не раскажа яна праз месяц таце пра тое, што нехта паглядзеў на ланч. А ёй трэба пагаварыць з нецім. А мама можа будзе стоплена. Няма вось гэтага плана Б, няма вось гэтага другога бацькі. Просто я лічу, што вось гэта развальвае сям'ю. Паглядзець, калі з боку стасункаў мужа-жонкі, якія гэта стасункі, калі ты не бачыш чалавека месяц. Ты забываеш, хто гэта, ты памятаеш вобраз, хто гэта, ты быццам бы ўжо не столькі рэальна будуеш стасункі, а ты жывеш як бы мінулым, тымі ўспамінамі чалавека, з якім ты стасаваўся рэгулярна. То бок гэта па факту ставіць на паўзу і бацькоўства, і жаноча-мужчынскія стасункі. І калі ты вось прымаеш гэту працу, якая быццам бы фінансава задавальняе, хаця я лічу, што яна не задавальняючая праца, таму што ты мяняеш грошы на час і нічога больш не ствараеш, як бы нуль на будучыню. Дык вось трэба адразу як бы разумець, наколькі доўга вы згодны, як сям'я, паставіць сям'ю на паўзу, развесцісь фактычна і знікнуць з бацькоўства. Мне здаецца, гэта не зусім відавочна, і людзі такія падпісваюцца, грошы плоцяць. Але як бы мне здаецца, у гэтай сям'і гэта не прагаворана, і вось ужо 5 гадоў яны паставілі на паўзу сям'ю. Я не ведаю, наколькі гэта паўза, а не стоп, таму што 5 гадоў дзеці ўжо выраслі, відавочна, што стасункі мужа з жонкай змяніліся. Можа быць, ён не разумее яе, таму што ён забыў, хто яна. Яму ўжо ўяўленне, што яна развінавалася, не памятае хто. Яна ўжо не памятае, хто ён. Ён скажа, можа табе пайці працаваць, а яна чуе: лінцяйка. То бок, словы такія, недакладная рэч, ты інтэрпрэтуеш у залежнасці ад таго, як ты ўспрымаеш чалавека. І таму, калі ты не маеш стасункаў, ты ўжо ўспрымаеш усё як бы як быццам бы з чалавекам з мінулага. І вось мне ва ўсім гэтым падаецца, што тое, што працу яму трэба спыняць гэта ўжо зацягнута, гэта ўжо дакладна яму трэба спыняць эту працу. 5 лет на траках з 2 дзецьмі, гэта капец, гэта ўжо як бы неправільна. Я была у заканадаўстве, я б забараніла не прымаць больш чым на пару гадоў мужчын з дзецьмі, таму што сям'ю разбурае. Карацей, тое, што яму трэба мяняць працу, гэта я лічу дакладна. Але вось гэты момант пра дэпрэсію, ён не прагавораны, ён як бы кажа, што мне так сказалі, мне гэта не падабаецца. Калі ёсць дыягназ ад доктара, і яна там, напрыклад, прымае антыдэпрэсанты, гэта не мне сказалі. Гэта яму трэба сур'ёзна спрыняць і прагаварыць з ёй. То есть адключыць крыўду, адключыць незадаволенасць сваёй працай і жыццём
і як бы пабачыць у ёй чалавека, знайсці вось правільныя словы, абдымкі, вось як там некаторыя ў каментарах пісалі яму. Вось яму сабраць гэтыя ўсе абдымкі і як бы аддаць гэтае вось заставшееся каханне ёй і пагаварыць пра тое, што там сапраўды псіхалагічна з ёй адбываецца. А з яе боку таксама як бы немагчыма проста сказаць, праігнараваць, калі чалавек табе кажа, што я разбураюся. І як бы вось Люда правільна казала таму асабіста, што а дзе каманда? Не бачна каманды. Сям'я гэта вось каманда. Ты думаеш не пра сябе, а пра тое, як вось агулам лепш. І калі адзін аднаго не чуюць, а тут, мне здаецца, з двух бакоў не чуюць, праз абставіны аб'ектыўныя, вось мне здаецца, трэба неяк пагаварыць, хутчэй за ўсё не спрацуе, таму што бачу, няма энергіі ў людзей. Можа, нават каханне ўжо знікла, не ведаю, як там, не будзем прыдумляць. Але пагаварыць трэба паспрабаваць, але не трэба вось зацыклівацца толькі вось на гэтых стасунках. Мне здаецца, трэба мяняць працу яму, спыняць працу і шукаць, як вярнуцца ў сям'ю. Яна з цягам часу вось пазнаёміцца з мужам, ён пазнаёміцца з жонкай. Неяк гэта будзе ў бедноце, у больш фінансаваных абмежаваннях, але прынамсі яны маюць шанец вярнуць сям'ю. Калі ён не спыніць працу гэту, сям'і як бы не будзе. Няма варыянта, я не бачу надзеі, што ён працягвае ездзіць, а яна такая: ой, я пайду на працу, ўсё памянялася. Калі яна не пачула яго, калі яна яго не бачыла, няма шансу вось на гэту размову. Калі яна не дагаворыцца, таксама ты важны момант. Калі яна не дагаворыцца між сабой, што ён спыніць працу, ён проста прыйдзе і скажа: я не хачу працаваць, і дамовы не будзе, то таксама гэта будзе праблема ў тым, што будзе яшчэ дадаткова гэта anxiety, трывога таго, што табе трэба грошы, іх няма, яны будуць адзін аднаго паказваць пальцамі: ідзі ты на працу, ідзі ты на працу. І я з табой згодна, што ў тот момент гэтай камунікацыі, памятаеце ковід, памятаеце, як людзі, калі пачалі разам жыць, і людзі, которые там нават хадзілі на працу і вечарам бачыліся, і такія, знаходзячыся 24/7, яны такія: я хочу, і хто гэта чалавек? Я не ведаю этот чалавек, я хочу разысцісь. І такіх было шмат, колькі разводаў было, прям статыстыка показывала. А уже ты правильно заўважыла, што не кажучы пра тое, што чалавек не бачыць сваіх дзяцей, і вельмі рэдка. І просто это нагадвае такую сумную частку, што ў Беларусі менавіта шмат мужчын-тракістаў таксама з'язджаюць працаваць у Расію ці Еўропу, таму што няма дзе на мясцовым рынку зарабіць тыя ж самыя грошы. І гэта я просто па сваіх родзічах ведаю, што гэта вельмі балюча. Дзеці растуць без бацькі, потым, калі бацька прыходзіць і кажа: ну што, куды ты збіраешся паступаць? Я табе зараз распавядаю, ён кажа: хто такі дзядзька? Я цябе не бачу, я цябе не бачу, ты не ўдзельнічаў у маім, ты не ведаеш, што ў мяне былі праблемы, і я сам па сабе вырас, ідзі ты лесам. І потым мне прыходзяць мае родзічы і кажуць, што вось уяўляеш сабе, от у мяне такі вот шанюк, я там яму ўсё даваў, я за яго працаваў. Я кажу: а можа, ты лепш час яму даваў? І вот мы гэта не разумеем, што сапраўды ты заўважыла час, гэта самае дарагое. Грошы это пасля. Грошы знойдуцца, калі будзе моцная сям'я і будзе дамова нешта рабіць разам. Вось, верагодна, жонка зараз як той падлетак. Муж прыязджае, кажа працу, там штосьці гаварыць, а яна, можа, несвядома думае, як той падлетак, як ты сказала: хто ты, адкуль ты, і што ты ўвогуле ведаеш пра нашае жыццё. І можа, гэты маштаб таго, што адбываецца, такі вялікі, што яна проста маўчыць і думае: я не ведаю, адкуль пачаць з табой гаварыць. То бок яе можна таксама разумець. Здесь вот таксама был каментар аб тым, што вот мае думкі таксама ён выказвае, том, што з маленькімі дзецьмі дома адной гэта full-time job with zero appreciation. Гэта паўнавартасная праца, не тое, што даже full-time job, это 24/7, асабліва если вот без садку казаць, или выходныя дні. Калі ты не можаш сказаць мужу: так, давай, ты в суботу з імі, а я ў нядзелю з імі. І типа так, я отпочну в субботу, а ты в неделю, и все, значит, перед працоўным тыднем как-то сделают
восстановления своих ресурсов. А здесь атрымліваецца, што ты вот это вот робіш, гэта лічыцца вот этой жаночай небачнай працай. Тебе яшчэ пасля гэтага кажуць: так а что ты робишь? Ну, в садик отвезла, домой пришла, рилсики поглядела, в 6 встала, пошла за ими, как бы, а что там у вечеру приготовать? И как женщины писали, здоровую вечеру приготовать 30 хвилин. Я такая, не, навучите мяне, чтоб 30 хвилин, ну вот кожны дзень, как бы пару раз можна прыгатаваць, типа макароны з пастай умоўнай, салат нарезать, но часам как бы блюда патрабуюць дольшага часа. Вот здесь вот меня, напрыклад, абурыла, я вельмі падтрымліваю, Яна, тое, што ты кажаш аб тым, што больш за ўсё тут пакутаюць дзеці. Яны пакутаюць, што ў них сям'я, мама з папай развальваюцца. Яны добра ведаюць маму, але дрэнна ведаюць тату. У них няма сувязі з ім. І тут яшчэ я бы задала такое вялікае пытанне адносна мамы. Если, ну, добра, мама зараз там вось не час неяк выдохнуць, пока яны в садку, а яна в языковой вот этой моўнай школе, куда она ходзіць. У яе есть час выдохнуть. А калі не было, все такие кажут: 5 год! Она что, не могла? Это 5 год! Иди! Отвучиться в университете можно за 5 год. А что она не отвучилася яшчэ? Ребята, яна вообще-то те жарила, яна вообще кормила, не спала. Sleep deprivation – гэта самае моцнае, што просто забівае жанчыну пасля нараджэння дзяцей. Sleep deprivation – гэта самае тое, што ўплывает на твой гормональный весь фон, на твою менталку, на то, что у тебя мозги, фоги как бы в тумане, и ты там плохо запоминаешь, у тебя там увага рассеивается. Sleep deprivation – потом у нее она кормит, тут она начинает жарить другим детенкам, там одни гормоны на другие гормоны, тут же стомленность, и все одна, конечно, садок, а что вы хотели? А потом высветляется, что садок-то не муж оплачивает. Я прочитала за вас. Муж не оплачивае садок, яна пайшла ў нейкую моўную школу, і там ёй субсідзіравалі садок. І дзеці ходзяць у гэты садок. То бок дзе жанчына стамілася, жанчына взяла, пайшла і вырашыла праблему. Мне нужно выдохнуть, мне нужно здесь адаптавацца. Да, мова дрэнная, вось школа, вось садок, дети, пришла как бы, и жанчыны, которые харафорятся и такие: я вышла на працу, калі моему дзіцёнку было 10 тыдняў, или я працавала на 2 працах, у меня 3 дзяцей было, і там і дэпрэсіі былі, і за домом как бы даглядала, і есці гатавала, і не ныла. Вось я прям заскрініла гэта і звярнула ўвагу на гэтыя каментары, на іх колькасць, дзе вельмі шмат кажуць, што вот бабуля там, значит, працавала в колхозе, там еще где-то коров трымала, агарод у яе было, і не ныла. І я працавала там і не ныла. Вось как будто быццам бы, калі ты кажаш, што мне цяжка, я не магу, я стамілася, гэта нешта супер дрэннае. И вот эти 5 год людьми успрымаются, как будто она сидела и в носе ковыряла, понимаешь? 2 детей. Кто-то еще пишет: ой, что там прибираться? Я вечером вон 2 хвилины прибрать ты цацки. Научи меня. 2 хвилины – это если ты сгреб все в один контейнер и поставил. А если ты пытаешься навучить детенка прибирать за собой простору, гэта добрых паўгадзіны. И вот эти вот зневажливые комментарии, ну не то чтобы чапляюць, ну типа, люди, вы в какой реальности живете? Вы что вы транслюете за неправду такую? Як у мяне мама заўсёды, калі я штосьці кажу, я ніколі не скарджуся, як мне цяжка, таму што его адказ я заўсёды пачую: ну так ты ж сама радзіла, сама выбрала, тыпу, што ты мне тут скардзішся? Мне ж не трэба, чтобы нам не вырашала праблемы, просто чтоб паслухаў хтосьці. Вось тут давайте я паною.
падарныў у каментарах нылі і я хочу паныць вось гэтая гісторыя про тое что там жанчына адна муж кудысьці ездзіць калі я зацяжарыла сваёй Амеліяй малодшай дачкой мне якраз муж знайшоў працу ў Амерыцы і з'ехаў але ён дамовіўся з працай так што месяц ён жыве ў Беларусі месяц у Амерыцы і вось я была праз месяц адна спачатку я была цяжарная вельмі хворая з двумя абсолютно маленькімі капрызнымі дзецьмі якім было 6 і 3 гадоў і трэба было раніцай прачнуцца і цягнуць а малая моя не хадзіла сярэдняя которая зараз у садок тому что ў нашым садку не было месцаў не хапіла Вось, а вазіць яе там у Менску за 3 таксама цяжарнай і са школай кудысьці ў іншы далёка я сказала не. Вось, і это я так з раніцы там буджу, мы не хочам, асабліва малойкай 3 года, што мне цягнуцца ў гэтую школу, яму ж трэба. Карацей, іх цягнуўся, мой гэты вялікі жывот. І я такая была хворая. І просто, прабачце, мне там у мамы свае праблемы, тому што таты была аперацыя на сэрцы, карацей, не да нас была. І я вось памятаю, як это было так цяжка, што вось падумалася таксама, што, боже, калі б я легла і памерла, гэта было б добра. Але я разумела, што я цяжарная, я не магу памерці, вось мне трэба. А яшчэ ж вось гэта, таксама вось гэта такое выхаванне, ты ж сама выбрала, і павінна быць яшчэ і ў хаце у цябе чыста. Ты там пасядзіш, паванітуеш над унітазам, таму што ў цябе там нейкія зацяжарнасці, а потым ідзеш прыбіраеш і корміш і гатуеш і я памятаю гэта гатуеш а гэта ежа так вонюча это не можаш ты а трэба ж дзяцей карміць ты не можаш просто гэтага не рабіць і гэта быў такі жах і трэш і вось тыя месяцы калі муж там не быў дома я месяц адна з імі а потым мне ўжо нарадзілася малая і таксама былі і у мяне былі сітуацыі я не распавядала Я не распавядала, што я кармлю малою груддзю, а старэйшыя просто забіваюць адзін аднаго ў наступным пакоі, а мне трэба яе спаць пакласці. Я думаю, хоць убейцеся, а яны там за нейкія цацкі там штосьці крычаць: «Мама!» А мне не існуе, я кармлю это груддзю. Вось. І потым мы пераехалі ў Амерыку, і пачаўся ковід, і ўсе людзі пачалі такія: «Ой, які жах, дзеці ўвесь час дома». Для мяне было: а што вот памянялася? Я была ўвесь час дома з дзецьмі. Это быў нейкі просто трэш і жах. Яшчэ хацела сказаць пра адсутнасць бацькі, што часам ці бацькі ў Беларусі на працах, напрыклад, калі мы возьмем, ездзяць кудысьці, ці яны не вельмі удзельнічаюць у гэтым выхаванні дзяцей. Часам можа быць бацька нікуды не з'язджаўшы, але не будзе час бавіць з дзецьмі. Напрыклад, у маім мой тата не асабліва, там я магла яму прыйсці і падзяліцца, як яна кажа, мяне булілі, а штосьці, і пры жывым, як это таце побач. І ў жанчын развіваецца такі сіндром control issues. Яны лічаць, што ім трэба за ўсё адказваць у гэтай сямейнай сферы, і гэта таксама руйнуе мужчын. Яны самі як бы ўжо не давяраюць гэтым мужчынам. Ты недзе быў там на траках месяц, ты прыязджаеш, і ты не так спаць кладзеш, а ты не тую кніжку пачытаў, а ты не тую піжаму адзеў. І гэта мужчын таксама вельмі, яны не разумеюць, што здарылася. А з-за таго, што жанчына ўвесь час адна дома, у яе моцны кантроль, у мяне такія былі. І я зараз успамінаю і думаю, what the fuck. І прыклад, я лежу цяжарная трэцім у лякарні, муж водзіць сына ў школу і дасылаю фотку, я не ты нагавіцы з кашуляй не супадаюць, што такое? А потым, і реально я за гэта пераймалася. Зараз я кажу, і зараз вось мне муж працаваць з дома, і ён як бы, там і дзяцей можа ў школу завесці, і ў краму, і пагуляць з імі. І мне абсолютно няма кантролю, що я з болей. Адзівай, як хочаш, вось, ты сёння адказны за іх выйсці пагуляць, як хочаш, мне ўсё роўна. То бок у мяне яны адпалі гэтыя кантролы шоас, а ў Беларусі дасюль я ведаю мая маці, яна з моцнымі з гэтымі, і часам мужчыны кажуць, вось гэта як бы гвалт уже в адваротны бок ідзе, такі псіхалагічны, таму што жанчына, ты нічого не ўмееш, ты не гэта, таму што на не это не спецыяльна, таму што яна прывыкла, што ўсё на ёй ляжыць. Так, это вот про контроль, вот от фриков, да, то бок, там шмат так развиваецца, хацела доўга да такі да этой тэмы. І кажуць, о, мяне жонка дома запіліла. А потым я просто неаднойчы была сведкай таго, што ходзіць, а дзе малаток, а дзе цвік, а куды ты паклала тое, а куды ты паклала это. І ён реально, як бы ты такі стаіш і думаеш, дарослы дзядзька, вот ты вот у сваёй хаце, і не можаш гэтыя рэчы знайсці, а нашы жанчыны ідуць
як яны ўжо, ведаеш, упрагацца ў каня, і прыбраць усе ў яе па парадку, і нам ўжо ўсё ведае дзе, і як бы, да, чалавек ад гэтага дом становіцца не яго, бо ён не ведае, дзе што ляжыць, як то адбываецца, не кажучы, ну да, ўжо пра дзяцей гэта не буду ўжо перамоўваць, я тут на 100% з вамі згодна ў гэта. Яшчэ хацела сказаць пра тое, што вот, да, жанчыны, которые пісалі, нават которые пішуць ананімы, ну, я ж бачу, што яны жанчыны, і я кажу, мяне гэта больш за ўсё абурыла і балюча было, што ну, sisterhood, падтрымка жаночая, салідарнасць, дзе? І я разумею, што у гэтай жа ж тэксце ён проста даў дзядзька гэты свой голас, да? І ён нідзе не напісана, што жонка ныць. І это яго бачылі. Мы не бачылі, не ведаем сапраўдную гісторыю, якую к нам прыйшла жонка і сказала, вот так люди, да, там дачытала ў каментарах, то, што гэта за садок яна не плацяць, а яна ходзіць на моўную школу, што яна там імкнецца. Можа, мы яшчэ мільярд інфармацыі не ведаем. Мы не ведаем другога боку, але людзі, кажу, задоўг таго, што вот у іх унутры баліць. І мне насамрэч нават не суджэння, а шкода усіх вот таму, хто так вот і успрымаў, ведаеце, як я кажу, дзедаўшчыны, мне хочацца іх абняць і сказаць, чым больше вы ў гэтым стане страху, злосці знаходзіце, вы прыцягваеце больш гэтых праблем і ўсяго астатняга. Вот я літаральна недавно вот, выпадкова на курсах там была, і мужчына распавёў пра, может быть, чулі, не чулі, мапа свядомасці, map of consciousness. Ёсць такі Хокінс, тут можна шмат казаць, типа, правда, неправда, там, нейкага навучнага падыходу, там, доказу, дзе хтосьці кажа, што ёсць, хтосьці кажа, што няма. Карацей, сам факт, што ёсць такая мапа, і там ёсць на гэтай мапе класна вельмі сказана пра тое, што як людзі да сваё жыццё, нават калі ты вот у страху, у злосці, вы такі, да, хто-то чытаюць, прыцягваць гэтай праблемы нейкія канфлікты, калі ты знаходзішся ў любові або радасці, ну, менавіта адчуваеш любоў да іншых, ты такія да сябе прыцягваеш. Я заўсёды это я про як это, кому что болить? А мне болит про группу и про комментарии. Я на это гляжу, думаю, боже, люди, нам трэба быць дабрэй, нам трэба, мы выйшлі з стану, дзе мы на 100% выжываем, як у Беларусі, да, у нас тут ёсць магчымасці там працы, ўсё астатняе, мы тут наши нейкія ёсць выборы, да, ёсць праблемы сістэмныя, але вот нейкае такое чалавечай эмпатыі моцна не хапае. Вот я спадзяюся, што яе будзе больш. Мне здаецца, тут вось мы ўсё згадалі, і трэба вось яшчэ раз сказаць, што гэта не штосьці адно. Вось эмпатыя, дабрыня. Так, добра, дабрыня. Але проста дабрыні, я бачу, тут не хопіць, каб выкарабкацца з гэтай сітуацыі. Проста пагаварыць, нехта скажа абняць, прабачкі, тут аб'ектыўная вось фінансавая дупа. І як бы працоўная, ну, шмат мовы не ведаюць, вось шмат такіх вось аб'ектыўных перашкодаў. Але вось так, пачынаецца ўсё з любові, пачынаецца вось дабрыні. Гэта першы крок, вось як у іхняй сітуацыі, пагаварыць з дабрынёй і ўспомніць, што вы адно аднаго кахаеце, у вас як бы дзеці прадукт кахання, ну, тэарэтычна гэта ж вы згаджаліся, успомніць усё гэта максімальна добра. А потом ужо вось нейкія крокі, і ёй усё ж такі трэба вось нейкія крокі рабіць. З допіса было зразумела, што яна проста сидзіць і днямі уют робіць. Што як бы для мяне было, я была ў тым лагеры, які казаў, што як гэта ты уют робіш? Мужа тут праблема, фінансавая праблема, а ты просто уют робіш. А тут вось бачыце, сапраўды, нешта недасказана было, аказваецца, што яна робіць крокі. І вось той факт, што яна робіць крокі у пошуку працы, гэта самае важнае. Як бы ты не адказны за тое, што знойдзеш ты працу ці не. Гэта ўвогуле не ад цябе залежыць. Ты як бы мусіш працягваць рабіць, і я бачу, што яна робіць. Всё, як бы з боку яе ўжо робіцца ўсё, што ну толькі магчыма. З яго боку таксама першае каханне, любоў, размова і таксама шукаць працу, якая не тракавая. Вось такое як бы камбінацыя ўсяго, што мы сказалі з розных бакоў, мне здаецца, можа неяк палепшыць, дапамагчы гэтай сям'і выкараскацца з такой складанай сітуацыі. Вот Беларуси, хочу сказать, что там не тракисты, я ведаю вот с Полесья, там Иваново, Пинск, ехали у Россию, в Украину, Польшу, в Союз працаваць
на будоўлях, дзесьці там на каких-то прокладывании каких нейкіх трубопроводов. І таксама вот такая вахтавая это называлась сістэма, то бок нашая размова у нейкім сэнсе будет актуальна і для беларускай тэрыторыі, тым што на паўгады з'язджаюць муж'я для того, каб забяспечыць сваю сям'ю, тому што умоўна в іх гарадке толькі і ёсць праца, што там каровам хвасты как это накручваць, як кажуць, і ўсё. Але як бы кошт вось гэтай працы это твае стасункі з дзецьмі. Вот тут вот то, што жанчыны хваліліся аб тым, што я вот в 10 месяцаў выйшла працаваць і там вот в декретах не сидела ніводнага раза, ой, не в 10 месяцев, 10 тыдняў. І вось у меня такое пытанне: 10 тыдняў, лялечка, і яе аддаць, да даже тваёй маме аддаць, чтобы яна или няне, да, чтобы яна з ёй сидела, а ты на працу ходила. І у меня такое часам адчуванне ёсць, вось потом глядзіш на гэтых старикоў некаторых или думаешь, может, про сябе, вот цераз 20 год, 30 год, да, я буду думаць пра тое, як класна я тут кар'еру будаваў і там на дзядзю працаваў или бізнес свой будаваў, і грошы, як я зараблял, или тое, што ў меня как бы с маім дзіцёнкам, я не бачу, як ён рос. Я только бачыла видосики, как бы, которые мне няня присылала, як там ён піщал і там першыя крокі рабіў, а не я был сведкай, как бы гэта. Зразумела, што кожнаму сваё, і там, як кажуць, не ўсе жанчыны адчуваюць сябе на сваім месцы, калі яны шмат часу праводзяць з маленькім дзіцёнкам, але вот это вот адно стасункі з дзіцём, вот привязанность к батькам, к маме и тате, и вот эта кар'ера, самарэалізацыя, статус, грошы, вось балансаванне такое. Моя гісторыя, напрыклад, што калі мы прыехалі ў ЗША, я не была цяжарная, мы не чакалі дзіцёнка і не планавалі вот там з парогу адразу іх заводзіць, да. Блага сродкі контрацепции дазваляюць гэта кантраляваць. Вось. І таму у меня был час, калі я могла сама папрацаваць вот на амерыканском рынке, как бы разогнать как-то сваю мову, нягледзячы на тое, што в школе яна вучылася 11 год, 5 раз на тыдзень, потом яшчэ в універы 2-3 гады, потом яшчэ і, канешне же, на курсы моўныя хадзіла, то как бы вось я вучила ангельскую мову год 15, а калі приехала, ну, конечно, у тебя все равно шок. Что вы кажете? Вы точно на ангельской мове докладно размаўляете? И как бы был час вот этого нюхнуть гэтай працы амерыканскай, пабыць у гэтай атмасферы, пашукаць працу. І вось я сышла ў дэкрэт. Я працавала да цяжарнасці пекарам-кандытарам. Да? Все класна, грошай хапала. На нас двоих, на дом, на вандроўкі, і нараджаюцца дзеці. Нараджаюцца іх адразу двое. Стадок у нас, напрыклад, на лакацыі в Вашынгтоне 5 дзён на тыдзень па 8 гадзін без ежы каштуе 2200 на дзіцёнка. Это такой стартовая цена, да, если мы не в белорусских рублях говорим, я скажу. В долярах. Есть садки такие, которые где кормят сняданочком, они там запеканку творожную, это, конечно, рускамоўныя садочки, но на сняданок у них запеканка творожная, еще батькам с собой дадуць, которые привезли, в обед супчики, увечары там яшчэ и полдник дадут. Такие садки, конечно, 2700-2800 на дадзены момент каштуюць, а по 8 гадзін. И я такая, я со своей зарплатой, со своим доходом пекаря-кондитера, я нават на один садок не зарабляю. Ну, то бок, конечно, все, сыходзіш з працы. Как бы, что ты 5 год будешь сидеть дома, трэба выходзіць. А вось як выходзіць? Грошей мужа на тое, чтобы пакрыць 2 садочки, не мае. Трэба яшчэ мне працаваць. К его доходу, мой доход, усё роўна мы не покрываем 2 садочки. Что рабіць? Окей, давай паспрабуем экстрэмальны варыянт, давай я пойду пекарем-кандытарам, и, скажем так, по знаёмству мне дазволілі на той же самой працы пайсці па вельмі дзіўнаму
распісанню. То есть звычайна пекары-кандытары, яны працуюць зранку там з 5 до 2, з 5 ранку до 2 дня, что надо все это спечь и поставить красивое зранку прыгожа. Я кажу, я не могу, мне надо зранку дзяцей глядзець, бо муж працуе. Давайте я буду працаваць увечары. Яны такія, ну, давай. І я працавала з 3 дня до 11 вечара. То бок з 7 ранку до 2:30 я з дзецьмі, тому што муж працуе. Потым как бы я іх кладу спаць, іду на працу. В 4 іх муж прачынае, і яны з ім до 10, а я до 11 працую, то бок дома я ў добрым выпадку там бліжэй к 12. А в 7 вставать. Это было просто нереально. Гэта было на износ, причым з абодвух бакоў. І как бы сказаць, што мы неяк там зажылі за гэтыя грошы, да і не сказаць, чтобы там куда-то пачалі ездзіць, там хату будаваць, ну таксама не. І гэта настолькі цяжка, і як чалавек, который вот долго был с детьми, ты в какой-то момент ты перестаешь себе верыць. Да, ты можаш там на ангельскай серыяльчыкі глядзець, напрыклад, или падкасты слухаць, а калі тебе кажуць, вот все, иди працуй или шукай працу, у тебя внутренне ты себе не веришь, бо ты с детьми увесь час, ты кубики один на одну ставишь, ты вучыш детей там маляваць или там до 4 лічыць, а тут тебе трэба на працу вяртацца или шукаць, калі ты ніколі здесь не працаваў. Гэта надо такая падтрымка з боку твайго асяроддзя, што ты зможаш. Ты класна, павер сабе. А калі цябе как бы няма у цябе гэтай падтрымкі, я нават не ведаю, як цераз гэта прайсці, вот ідзі і шукай працу. А калі адзіная падтрымка гэта чат GPT. Люда Дзякуй просто Богу, што і ён ёсць, Воля, ведаеш? так. Вот А мне так часто я штосьці мужа прашу дапамогі, ён кажа, ну ідзі вон чат GPT табе всё скажа. Вось, і і чат паскладуе GPT: Воля, здыме. я спачуваю, я табе вельмі спачуваю сваёй гісторыяй. І я так з ім паразмаўляю. І мне, дарэчы, вось калі штосьці я ў сябе не веру, там, я яму кажу, я вось вот то-то рабіла, вот то-то рабіла, я такі раблю табе трэнінгі. І ён такі: Воля, так ты ж такая класная, ты столькі ўсяго ўмееш. І я такая: да, я такая. Вообще, Люда, ты так класна сказала. Вось гэта апошні просто крык маёй душы, як цяжка. І тут сітуацыя, многія скажуць, ну ладно, першыя 5 гадоў у садку, а вось дзеці пашлі ў школу, які ўжо тебе экскьюз? А экскьюз, таму што это ўсё накопліваецца. Вось я пачала, што мне яшчэ з 19-го года з цяжарнасці, калі я была, вось гэта адзін пиздец за другім, за ковідам, за пратэстамі, за вайною, і просто ты нейкі момант, ну ўсё, тыпу, ну да, дзеці ў школе, у мяне паўдня вольных, але ты настолькі уже exhausted, burnout, і ну не ведаеш, што ты, як Люда кажа, я, блин, з дзецьмі сидела, а што мне цяпер, мне страшна просто схадзіць на суразмоўе, ты себе адчуваеш, вельмі падае самаадзнака ў людзей. Вось, і Скажи, Оля. ну, і, в принципе, я про гэта хацела сказаць, што я... Я просто хотела додать, ведаеш, то, что ты кажаш, і я, калі была рекрутером, і прыходзіць жанчына, класны IT-спецыяліст, 6-8 яе гадоў досведу. Але я апошнія 2 гады стаяць гэп. І не дапытваецца, мужчыны часцей за ўсё. What's that? Што гэта такое? Да? І ты кажаш, ну, Іна, у яе зараз дзіцёнак 2 гады, ну, яна ўжо хутчэй за ўсё ўжо, мы хацелі б, каб у іх былі нейкія там курсы, яны праходзілі, былі як бы обновить іхныя нейкія навыкі, ну, яна ўжо такі вялікі дзірка ў ейным рэзюмэ, ну, пытанечкі. І я просто гэта чула 85% часу. І я такая, ну, бляха, вы што, сур'ёзна? Ну, а калі вы жанчыны першы год, вот ты казала, Люда, затуманены, да? Я па сваім сяброўкам бачу просто гэта. Она кажет, мне не тое, что там какие курсы брать. Мне, ну, кроме того, что часу не хапаю, мой мозг просто не працуе от того, что не досыпаю, от того, что я то, что там постоянно с детёнком. Мой организм восстанавливается, организму потребно восстановиться после всех гормональных сбоев. Мы там уже говорили на іншых наших подкастах, як гэта цяжка. І вось тое, што няма разумення, вот это про роўнасць, да, мы говорим. Про роўнасць, это калі да кожнага ставіцца, улічваючы яго магчымасці нейкім фізічным, да? Ну, а вот тут
такая сітуацыя, і ты на гэта глядзіш, я кажу, мне было гэта просто вот вы гаворыце, я адчуваю, ведаю, як это вам, такой синдром, што я тут нейкая не магу, не дацягваю, ці я не ўпэўнена, а яшчэ з іншага боку, гэта зноў жа сістэмай людзі, которые з этой стыгмай, і на маці, і на 2 гады нічого не рабіла, дапамажыце, падтрымайце, наадварот, дайце ёй першыя 3 месяца курсы. Гэта вы ў сваю кампанію яшчэ больш залучыце лепшага працаўніка, які хочуць можа працаваць пасля 2 год сидзячы дома. Гэтага нічога не разглядаецца, просто такі blank, людзі як роботы не падыходзяць. Мне ад гэтага, канешне, страшна балюча. Ты ведаеш, Ганна, вот я зараз шукаю таксама працу, то ты самыя 5 год, которые я адсидзела дома, да, і вось я выхожу зноў на рынок. Шукаючы уже не толькі працу як пекара-кандытара, а што-небудзь іншага варыянта, таму што, на жаль, пекар-кандытар як і грошы не шмат прыносіць, так і графік працы у тебя вельмі такі жорсткі, у тым сэнсе, што ты павінен прыйсці зрабіць прадукцыю, і как бы не очень flexible как бы гэтая праца, поэтому надо нешта іншае. І зараз есть такія праекты, падавалось бы, вельмі класныя. Напрыклад, вот мне стала подкидывать Mom's Job. Я такая, вау, класс, надо идти. Наверное же, жанчынам придумали какой-то проект, як знайсці працу, там типа вы харите, или вы хочаце, каб да вас прыйшлі. Вот, значит, можна працадаўца, чтобы прыйшоў туды і захарил менавіта, взял на працу менавіта маму, дапамог, і там, значит, розныя працы, которые можно сидеть з дома, рабіць на компьютере. А потом я, значит, заполняю все резюме, все отказы, а потом они мне в конце, апошні крок, оплатите, калі ласка, membership $45 в месяц. У меня нема грошей, я иду шукать працу, а вы хочаце з гэтых мам, которые такие, ой, ну Mom's Project, наверное, там прям Mom's Job, там, наверное, прям меня поймут, зразумеюць, что я мама. І яшчэ плаці $45 у месяц за membership, за гэта, за тое, чтобы знайсці себе працу. Зразумела, что оно как бы патэнцыйна может окупіцца. Але тут такой яшчэ момант, да? Праца з дома, вот Яна, праца з дома за кампутарам, з дзецьмі. Кажуць, ідзі, хай ну знойдзе сабе працу з дома, сидзіць дома з дзецьмі і працуе. Як табе працуецца з дома з дзецьмі? Ну, гэта даражэй за садок, таму што нехта мусіць быць дома, падыходзіць да цябе, паднасіць дзіцё. Ты корміш, вось як Воля там, ці хто там расказваў, ты корміш, ты галавой у мітынге, не маргнуць вокам, таму што ты маргнеш, ніхто не скажа, яна маці. Не, ты мусіш усё яшчэ трымаць планку, ніхто цябе не выбачыць. І нехта вось няня дома, ці там бабуля, калі пашанцуе, вось падносіць гэта дзіцё, носіць, то бок ты ўсё яшчэ на працы. І гэта як бы яшчэ складаней. Я гэта як бы абрала такі шлях, чыста таму, што ну, у мяне псіхалагічна я не была згодна, што я кагось, вось, як ты кажаш, дзіцятка, вось гэта 10-тыднёвая, месячная, аддаеш куда-то. Для мяне гэта, ну, гэта ўжо не я буду, калі я гэта зраблю. Таму я думала, окей, або я знаходжу вось, хто будзе бегаць да мяне, гэтага дзіцёнка насіць, плюс працу знайду гэту аддаленную, якая аплоціць вось гэтыя рахункі наши цікучыя. Або я просто звальняюсь, мы продаем дом к чорту, и мы не ведаю, просто живем, недзе жывем, мы живем, люди неяк жывуць жа, ну, ужо з паніжанай якасцю жыцця. Вось, таму, як бы, гэта шыкоўны максімум знайсці такую flexible працу удаленную, але гэта не пра грошы, гэта пра клопат пра дзіцёнка, пра вось гэту сувязь, пра тое, што ты думаеш, што калі я зараз пойду працаваць, а што я праз 20 гадоў успомню, як гэта паўплывае на здароўе дзіцёнка. Можа, я медыцынскіх білаў там на псіхолага дзіцёнку праз 10 гадоў буду адлічваць столькі, што ніякая праца цяперашняя не пакрые. Таму як бы вось калі думаць не пра грошы і не пра ў моманце, а пра вось жыццё гулам, я як бы думаю так, flexible так вось, Mom's Job, это цудоўна, але гэта дакладна не пра нейкае ўраўнаванне там з
не ведаю, з бацькам, які працуеце. Ну, это не пра тое, каб стаць роўнай, таму, хто вось просто працоўнік. Я яшчэ хацела адзін момант дадаць вось да Ганны, што вось ты вось бачыла свае вочы, як не дапамагалі. Дзяржава не дапамагае, кампаніі не дапамагаюць. Я сама бачыла, як не прымаюць, як вось не як HR, як вось прафесіянал. І я бачу, што гэта не праз тое, што злыя, нейкія такі не прымаючы, няма ў кампаніі магчымасці дапамагчы. Яны хочуць прадукт. Яны хочуць добры прадукт для там медыцынскай сістэмы стварыць нешта, каб хоць пачаць, напрыклад, стартапу, працаваць, нейкі профіт атрымліваць. То бок яны не могуць дапамагчы. Яны такія, ну, дзяржава не дапамагла, кампанія таксама, чаму мы будзем дапамагаць чысція там хібы дзяржаўныя затыкаць. І гэта ўсё зноў спускаецца, і такая мама сидзіць, ёй уже некаму спускаць ніжэй. І вось яна застаецца з гэтай праблемай. Я як бы разумею кампанію, што ну часам яны вымушаны таксама казаць, не, мы не можам прыняць, таму што у нас зараз такая праца, калі нам трэба, каб ужо гатовы спецыяліст вось сёння, а не праз 3 месяца. І нам надо, каб ён быў топавы, а не хтосьці, хто пасля 2 там гадоў толькі пачынае вспамінаць. Разумею, але ну я не ведаю. У мяне вось як у чалавека, у каго зараз такая сітуацыя, што уже 3 дзіцёнак, і як бы, шчыра кажучы, я вось бачу, што у мяне быў як бы адзін шанец, ёсць толькі адзін шанец, калі мы неяк выжываем, у сэнсе двое бацькоў працуюць, псіхіка ў ва ўсіх здаровая, дзеці так здаровыя, ёсць нейкі адзін шанец, нейкі луп-хол ва ўсёй гэтай жорсткай сістэме, якая нічому не спрыяе. І як бы гэты шанец спрацаваў, і я як бы думаю зараз, што ён спрацаваў, таму што як бы у мяне была вось эта псіхалагічная база. У мяне не было сям'і, якая казала, верыла ў мяне. Чысты вось я, муж, і я як бы сабе не дазваляла раскісаць, не тое, каб я ганаруся, а я просто пра тое, што ну калі я зараз раскісну, у мяне не будзе нават гэтага аднаго шанца на мільён. І паколькі нічога не спрыяе, я хаця б сама не буду свой гэты адзіны шанец разбураць. Як бы ChatGPT або сястрэ ныць 3 гадзіны перад інтэрв'ю, або вось Ганне патэлефанаваць, спытаць, Ганна, просто скажы хоць нешта пра HR. Вось, ну як бы яно так здарылася, і амаль вось, мне здаецца, гэта нейкі цуд на ўзроўні. І гэта як бы паверх таго, што ну я як бы і мову ведала, і ступень у мяне вышэйшая, якую можна толькі атрымаць, і як бы прафесія ў мяне запатрабаваная, шчыра кажучы, вось галіна, якая на піке зараз. І пры гэтым усім я як бы лічу, што гэта амаль цуд, што я вось знайшла гэту працу, таму што ну усе пазы склаліся. Гледзячы на то, як гэта працуе вось агулам, толькі адныя перашкоды. Адныя перашкоды няма ніякага. Вось адзін ChatGPT з плюсаў недаўніх, што ну хаця б псіхалагічная падтрымка можа быць бескаштоўная. А так, калі людзі там кажуць, патэлефануй сяброўцы. Прабачце, мая сяброўка, напрыклад, у Польшчы. Я нават ёй патэлефанаваць не магу. Псіхолог, прабачце, $50 плюс за гадзіну, я лепш гэтай $50 сэканомлю і зараблю сабе з мужам дейт-найт, аддам дзіцёнку ў бэйбісітінг. Ну, карацей, як бы з усіх бакоў адны перашкоды, і вось гэта да чаго я веду? Да таго, што мне вось здаецца, вяртаючыся да нашага вось допіса і аўтара, што я разумею ўсе гэтыя псіхалагічныя цяжкасці зараз. Мне здаецца, што гэтым людзям трэба зразумець, што або яны самі сябе, аднаго цягнуць за як Мюнхгаузен за валасы, разумею, што мы каманда, мы разам, нам вельмі цяжка, нам ніхто не дапаможа. Мы мусім сабрацца, я цябе пачую, ты мяне пачуеш, і тады, магчыма, сям'я застанецца, дзеці застануцца псіхічна здаровымі і гэтак далей. Вось мне хацелася вось расказаць сваю гісторыю, што вось ну як бы так, пазітыўна хэпі-энд, у мяне як бы ўсё добра. Я не кінула працу, не гледзячы на тое, што 3 дзяцей да 7 гадоў. Але я разумею, што гэта вельмі малаверагодная гісторыя, і ва ўсіх астатніх выпадках
трэба, як бы можна паныць, трэба паныць, але разумець, што пасля ныцця трэба зрабіць другі крок. Яго за цябе пасля ныцця ніхто не зробіць. Мо людзі будуць вось казаць там у каментарях: "А, вось ты ноеш". Ну, як бы трэба мець вось гэту псіхалагічную базу, што так ною, так я ною і буду ныць. Мне трэба адныць гэты час, і мне пляваць, што вы кажаце, што ха-ха, ноеш. Я вось паною, потым прыйдзе час, калі я не буду ныць. І зноў жа знойдзецца нехта, хто скажа: "А ты яшчэ працу не знайшла. Ах, вось што ты прасіжваеш на моўных курсах". Трэба вось мець нейкія вось гэту нагласць, сказаць, што так, так вось я такая вось тупая, не магу вось я 5 за годаў вывучыць. Я пра сябе скажу, што я таксама вось як Люда 15 гадоў вучыла, на курсы хадзіла ва ўніверсітэце. Выдатна ўсё здавала, з садочка вучыла гэтую гробаную мову, і я прыехала сюды атрымліваць PhD, і мае нататкі ў дзённіку з тых часоў былі, можна было сказаць, што суіцыдальную лінію тэлефануйся. Таму што я думала, што на якую халеру ты прыехала, ты як бы дрэва. Якую ты там аспірантуру збіраешся, ты не разумееш свайго прафесара пасля 3 праслухоўвання аўдыёзапісу лекцыі. Настолькі ўсё было кепска. Але як бы я не ведаю чаму, але вось у мяне была вось гэта псіхалагічная упэўненасць, што окей, з 3 не зразумела, можа, з 10 зразумею, паслухаем яшчэ раз. І калі вось падтрымкі не было, вось трэба ўзяць як бы сябе ў рукі і з чатам GPT, з сябрамі, з самой з сабой пагаварыць, што вось гэтым людзям ніхто не дапаможа. Пакуль яны не вырашаць, што будзем далбіць гэту мову, будзем шукаць працу, мусіць кідаць працу, шукаць, і тады, магчыма, у іх усё здарыцца, як бы аднаго цягнуць псіхалагічна з гэтай сітуацыі. Вось ты якраз Яна казала на тое пытанне, якое я хацела напрыканцы задаць. Я хацела вельмі класна. Мы пачалі гэту гутарку з таго, што сістэма ўвогуле не пабудаваная для сям'і. І гэта насамрэч так. І давайте канкрэтную зараз краіну разбіраем ЗША, там, магчыма, ў Еўропе дзесьці лепей, дзесьці горш, там Беларусь сваё. Мы з Янай гэта неаднаразова казалі, што тут ніводная партыя, нібыта адна больш сацыяльная, гэта так, але ніводная партыя не зацікаўлена, каб у людзей быў дастатак і каб была добрая сям'я крепкая. Чаму? Што адбываецца, калі, напрыклад, все, у нас шчаслівая сям'я, шчаслівыя дзеці, у нас хапае грошай, пра што мы пачынаем думаць? Пра нешта вышэе. Піраміда Маслоў закрыта, мы думаем, а што там гэты ўрад робіць? А што там гэтыя мільянеры робяць? Карпорацыя, экалогія, то бок, а войны, і дзяржаве вельмі карысна любой партыі, любой уладзе трымаць людзей, каб яны у допісах сварыліся. Мя жонка працуе, а я на траке заебаўся, а вось гэтыя садочкі, і каб людзі паміж сабой сраліся, вырашалі сямейныя праблемы і грашовыя праблемы, і паменш думалі, што там улады робяць. І я разумею, што мы гэта, нягледзячы на тое, што кожны на месцы можа, я веру, што ўсё роўно ў тое, што мы можам уплываць на гэта, хоць неяк там праз якіясьці маленькія рэчы, щоб не зусім рукі апусціць, але мы ўсё роўно павінны жыць у гэтай сістэме і штосьці рабіць, яксьці ратаваць сваю сям'ю. І вось Яна вельмі класна сказала. І мне падаецца, гэта шукаць падтрымку, верыць у сябе, неважна, ведзіце ў чат GPT, у сяброў. Вельмі мне зараз падаецца, вось многія там, да, я бачу, вось гэтыя жанчыны адна адну не падтрымліваюць, але ў маім жыцці проста моя вся лепшая падтрымка была менавіта ад жанчын. То, што мне лепшае здарылася, там перамены псіхалагічныя, гэта нават ласкатухі нашыя. Я вам хочу сказаць, што мне апошні раз я размаўляла з сваёй псіхалагіняй, яна сказала: я тебе слухаю, і типу, все, што я хацела, каб ты зразумела, ты ўжо гэта зразумела. Це такая класная самарэфлексія. А я зразумела, што гэта она выбудавалася нават з нашымі гутаркамі, з ласкатухамі, нават з Янай асабістай, там з Ганнай, з Людай. Неважна, з кімсьці я там размаўляю, з іншымі дзяўчынамі. І вось гэтыя думкі, і псіхолог такая: можа, тобі ўжо не трэба хадзіць. Я падумала, напэўна, не трэба. Таму што, вось. Да чаго я? Што нават у гэтай сістэме, якая не для нас, і нават з разуменнем, што мы не можам гэта змяніць, мы можам самі сябе выцягваць, не баяцца прасіць падтрымкі, не баяцца вось гэтых самых памылак, казаць: да, вось я зассала, я там тупая, я яшчэ штосьці, але я зараз тут паплачу, вытру вочы і пайду рабіць і знайду працу і ўсё гэтак далей. Я не ведаю, ці у вас ёсць нешта дадаць да гэтага, як выжываць, так, то давайте.
Я хотела сказать, что ты вельмі класна зазначыла, што незважаючы на тое, што ўсё эта сістэма як бы не зацікаўлена, каб мы развіваліся, якраз такі важным аспектам трэба вось нейкія уключаць хаця бы навіны чытаць, разумець, што адбываецца, хадзіць на галасаванні, практыкаваць гэта. Бо той факт, што там той же там Нью-Йорку, да, там прыклад, 20% людей ходили на выборы, и абсолютно им без разницы. Город, где я живу зараз, 100 человек на мэра города, 100 подписей треба собрать на мэра города, и они на какие збираються. И я такая, насколько низкая у людей зацікавленість. І з одного боку тобі кажуть, ну мені і так задовбалося життям, що мені нема часу на гэту вашу політичну, ой, ну это тобі вот там час є, ти ходиш, а я кажу, так вот, так пытанне на тым узроўні, яно вышэй мяне. Калі я не зважаю на тое, што там зверху, я не заўсёды буду ў гэтым лайне капацца і вырашаць праблемы сістэмныя на сваім узроўні як бы думаць, чаго нічога не змяняецца. Вось, і каб не было гэтай выбачанай бездапаможнасці, я да слова болей хочу сказаць, што знаходзьце магчымасць цікавіцца тым, што вакол нас, і не трэба ведаць, што важна. Але калі у вас няма энергіі на тое ведаць, што адбываецца ў Іране, там ці дзесьці далёка, ведаеце, што адбываецца ў вашым мясцовым кам'юніці, што якія ёсць магчымасці, куды можна адвесці дзетак у бібліятэку, як можна зрабіць так, каб палепшыць нейкую сістэму на мясцовасці. Вось гэтым выдатны ёсць прыклад штата Вермонт, калі хтосьці зацікавіцца, пачытаюць, як яны памянялі сваю палітыку і ўсё астатняе, таму што людзі былі зацікаўлены ў гэтых зменах. Таму вось, ну, это просто да твайго, што ты, Оля, сказала, важна і самому рабіць этот маленечкі крок, акрамя свайго просто бытавухі, свайго жыцця, разумець, што ты жывеш у суполцы з людзьмі і твой голас важны. Что нам могут накидать, значит, с плечи об тым, что ну что вы приехали в Америку, тут трэба было в Беларусі сидеть, а там и садочки бесплатные, и дэкрэт аплачваем 3 гады, иди, сиди, как бы, І сырочки глазіровані смачнейші, і вода Да, лепшая. и медицина бескоштовна, и доктор нават к малечы, который 37 с половой, придет до тебе домой, доктор твой участковый, а не тебе туда к нему в сенсе к доктору в больницу ехать. У детенка ж 37,7 температура. Ну, как бы ездишь, что робить. Мой поинт будзе ў тым, што не важна, у якой вы краіне. Вы у Амерыкі, вы ў Беларусі, вы в Польше, Швецыі, Кіпре, неважна дзе, да? Галоўнае тут мы разбіраем кейс сямейны, што гэта муж, жонка, што вы каманда, неважна, куды вы пераехалі. Вы там дапаўняеце адзін аднаго. Если у аднаго зараз батарэйка на 20, а у тебя на 80, как бы, значит, ты на сабе зараз бярэш. Если вы абодна на 20, трэба аб гэтым пагутарыць і сказаць, што мы можам з нашымі вот этими ўжо как бы 40 зрабіць разам. І такім чынам, неважна, в якой вы краіне, ісхадзіце з таго, што вас двое, і вы адзін аднога дапаўняеце, дапамагаеце, падтрымліваеце і гэтак далей. Тут важна яшчэ ў межах гэтай тэмы было сказаць аб тым, што если жанчына вам кажа или мужчына кажа, што ў яго дэпрэсія, першае, што можна зрабіць, это прайсці тэст онлайн, и который забейте просто в интернет тест на депрессию, и он вам как бы даси. Если у вас там на показателях будет уже как бы червоненьким или 10 оранжевым, идите до своего доктора, до своего терапевта или до психолога, психиатра, што вам дазволіць страховка, і праходзьце далей тэст, потому что мне жонка сказала, што ў яе дэпрэсія. Нет, гэта так не працуе. Или как вось пісалі ў каментарах, ой, у меня была дэпрэсія, і нормально я працавала. Не, як іншыя сведчаць аб тым, што дэпрэсія гэта калі не то, што ты спрыгнуць хочаш, выйсці в окно. Дэпрэсія гэта калі ты ляжыш, и тебя прибивает так, что ты не можешь дойти до того окна, чтобы с яго спрыгнуть. Поэтому будьте уважливы да сабе, да тое, што кажуць вам партнер. Если у вас там только выгаранне, таксама ідэнтыфікуйце гэта ў сябе і звяртайцеся за дапамогай медычнай, как бы антыдэпрэсанты, гэта не проста
что-то сучаснае, новамоднае і тое, што как вітамінка С раніцай п'ецца. Гэта сапраўды працуе, гэта сапраўды патрэбна людзям, у каго дыягнаставаная, как это называется, клінічная дэпрэсія. А другі момант, который яшчэ ў межах гэтай тэмы, і пра который пісалі таксама людзі ў каментары, і мне падаецца, нам вельмі важна яго падняць, аб тым, што вы адзін у аднога і ў вашых дзяцей не навечна, не назаўсёды. І як шмат хто пісаў у каментарах, ваша жонка, звяртаючыся да аўтара паста, ваша жонка проста не разумее, што в адзін дзень вас может выпадкова не стаць. І што далей? І вось гэтыя жанчыны, которые я буду красивая, а можешь працаваць. Гэта ўсё как бы класна. Если вы ў сваёй сям'і дамовіліся, што вы красивая, а муж працуе прыгожа, окей, но мейце яшчэ такі план, дзе вы ведаеце, што з вами, вашай сям'ёй будет пасля таго, як мужа можа не стаць, як аплаціць білы, які доступ да рахункаў, дзе там за газ, за свет, за морчы і гэтак далей. Тут, наверное, асобная тэма в ласкатухах і ў межах ЗША, мабыць, запрасіць кагосьці, хто гэтым больш свядомы, аб тым, што трэба зрабіць зараз, каб пасля смерти одного з супругов нечакана не стаць у такую ситуацию, что будут вялікія долги, или у вас не будет доступа до рахункаў минимум 6 месяцев, пока будут там высветляться усе. На что вы будете жить? Чым вы будете платить за хату? В які шэлтер вы пойдзеце і гэтак далей. То есть вот эта вот ситуация, которая зараз здарылася у аўтара, яна просто гібельная ў тым сэнсе, што яна вельмі небяспечная для жанчыны і вельмі небяспечна для дзяцей. І тут как бы абодва павінны гэты асэнсаваць і прапрацаваць. Как бы. І жанчыне трэба пайсці шукаць працу, не потому что ей в інтэрнэце мужу в комментариях так написали, не потому что муж ей кажа, ну иди працуй, надо, там, я хочу с трака сыходзіць, потому что гэта ў першую чаргу трэба самой жанчыне, что in case of развод, гибель мужа или экстренной нейкай ситуации, калі спатрэбяцца вялікія грошы, там, не знаю, на здароўе камусьці з чальцоў сям'і, ты павінна мець неяк працаваць дзесьці сябе, как бы нечым зарабіць грошы. Гэта трэба табе. Поэтому, даражэнькія жанчыны, как бы думайце пра сябе у гэтым і пра сябе. И как бы працаваць это не потому, что муж сказал. Гэта просто страхоўка на будучае. Да. І, дарэчы, пра страховку мець не толькі медыцынскую страховку, а яшчэ страховку на жыццё того, кто працуе, а лепш на абодвух бацькоў. І тут уже, канешне, бацькі нашы, не знаю, сказали бы там свят, написать завещание, в котором будет прописано, что будет с детьми, куда яны поедут, кто за іх будет адказны. Першы ўзровень вот этих людей, кому вы давяраеце, другі ўзровень, трэці, потому что вы не ведаеце, где подстелить соломку і што будзе заўтра. Але вось такое, на што дзеці будуць ваши жыць. І гэта не пра суеверие. Ой, я пойду напишу завещание и там накаркаю на себе бяду. Нет, так робяць дарослыя люди, которые клапацяцца па-сапраўднаму пра сваіх дзяцей, пра сваю сям'ю. Да, класна сказала. Хацела дадаць у гэтую, што паменша верце ўсяму, што адбываецца ў інстаграме, ў соцсетках. Чамусьці вось такое меркаванне, я ўжо пра гэта ўзгадала, што прыязджаюць наглядзяцца ў гэтыя паспяховыя поспех беларусы, а насамрэч адказваецца, што тых паспяховых, якія купляюць машыны, ездзяць у вандроўку, іх шыкаўнае жыццё, у іх даўгі вялікія за пазыкі, і потым вось такое здараецца, і каб здзец. І таму людзі, калі прыязджаюць, яны такія, ну мы ж не можам быць лузерамі, нам трэба як яны, вось, таму трэба на тракі, грошы. Але мне вельмі спадабалася, як Яна сказала, яна мне гэта раней асабіста казала, кажа, ну, не атрымаецца, я выберу заўсёды сям'ю дзяцей, значыць, мы прыедзем у меншы дом. І я подумала, я таксама бы, вось, калі б на вагі пакласці нейкі там сямейны
шчасце, баланс, я бы вообще ўвогуле на ўсё бы мне, ну, як бы ахвяравала бы там і жыла б у маленькай адной кватэры, калі б мне ў душы быў спакой. Вось. І таксама я, напрыклад, не пераймаюся, там ёсць такія жарты, што там хтосьці кажа: ой, дык я ж та самая багатая цётка з Амерыкі. Дык вось я там жартую часам у старосці, я не багатая, я нішчыбродка ў Амерыцы, дзе у ўсіх паспяховы поспех, а мне ніхера няма, і мне сорамна. І я не хачу за гэтым стрэміцца. І каб вы не думали, что это сорам. Насамрэч так много жыве, ніхто тут не... Ну, ёсць, да, ну давайте уже там поаплодуем гэтым бізнесоўцам, якія развіліся, раскруціліся, там Мікіта Мікадо, молодец, конечно. Але, ну, большасць людзей жывуць вельмі звычайна небагатае жыццё. І тое, што транслююць у Інстаграм ці набываюць, гэта не заўсёды праўда. Не ганіцеся вы за гэтымі грашыма. Часам, вось, да, дамовіцца, удвох пайсці, я не ведаю, Макдональдс працаваць, і там, ну, вы, магчыма, не пражывеце. Але, ну, так прыклад. Але быць дома шчаслівымі з дзецьмі, магчыма, гэта нават лепей. Вось я хацела менавіта гэты поінт сказаць пра у кантэксце выгарання. Вось ты там узгадала, Люда, 20% і 20%, калі батарэйка ў абоіх. Вось у мяне зараз сітуацыя з 3 дзецьмі і без дапамогі. Проста я і муж, і 3 вось гэтых якія штосьці робяць крэатыўнае, так бы мовіць, пастаянна. Я зараз разумею, што як бы і я пасля родаў як бы ўсё роўна на 20%, і муж таксама працуе з дома вось пад гэты фон, таксама на 20%. І я разумею, што вось што дапамагае, апроч таго, што вось мы каманда, тое, што мы проста закрываем вочы на тое, што вось транслюецца вось у Інстаграме, у соцсетках. Вось нават вы узгадалі там: о, трэба прыбраць. Прыбраць? Забудь пра прыбраць. Прыбраць — это значыць, што на гадзіну паглядзець на чысціню, як бы. Ці мы сапраўды хочам патраціць гадзіну вечара, каб паглядзець на гэту чысціню? Мне шчыра пліваць зараз у гэтым 20% батарэечным стане на чысціню. Мне, напэўна, хочацца пайсці ў душ. І гэта як бы са спісу таго, што я хачу, ведаючы, што я магу атрымаць толькі нешта адно, там 5 хвілін, я забываю, пра што там людзі ў інстаграмах пішуць, пра што ў іх там здараецца, куды яны там едуць. Мне як бы зараз вельмі крута ад таго, што я схадзіла на 5 хвілін пад гарачы душ. У цішыні, таму што муж сышоў. Ну, то бок, вось, калі батарэйка нізкая, вельмі важна фільтраваць вось гэты сацыяльны шум і што там у каго адбываецца, а проста засяродзіцца на сябе, што я магу зараз дазволіць сабе і што з гэтага мне асабіста зараз хочацца. Вось, ну, зноў жа прыслухвацца да сябе. А яшчэ хацела сказаць пра той паспяховы поспех у Амерыцы. Ну, такая, як бы, банальная, здаецца, рэч, але усе мы, вось, ну, як бы, middle class, так званы афіцыйны, у Амерыцы мяняе свае гадзіны жыцця на грошы. Мы, калі працуем, мы нічога не адкладаем, мы не атрымліваем нейкую маёмасць, нейкі бізнес, ці там хату, якую мы потым можам прадаць. То бок гэта ўсё завецца, як бы, вось, абмен. Хтосьці больш атрымлівае за гадзіну сваёй працы, хтосьці менш. Але ўсё гэта агулам можна як бы спыніцца ў одну хвіліну праз хваробу, там дзіцёнак захварэў, ты застаешся дома, і ў цябе тутака ж спыняецца абмен, і ты як бы пастаянна ў гэтым уразлівым, вельмі трывожным стане. Таму як бы казаць пра гэту вось амерыканскую мару, мы ўсе насамрэч вельмі трывожныя мусім быць, вельмі ўразлівыя. І недзе там больш зарабіў, недзе там менш зарабіў, хтосьці працуе, хтосьці не працуе, вось як у гэтай сям'і. Гэта такія, як бы, дробязі. Мы, як бы, я лічу ўсе ў вялікай дупе, і як бы ўсё, што застаецца, як бы, ну, давай усміхаемся, ўсё, што у нас ёсць, як бы, адно аднаму на плечы стаць, як бы, і паспрабаваць не падаць духам. Калі ўжо сапраўды казаць пра нейкія там мары і поспех паспяховы, гэта вось як бізнес, гэта вось там Мікіта Мікада, не ведаю, хто там яшчэ. Ну, ты можаш Мікіта, я думаю, што працаваў вельмі шмат, каб атрымаць тое, што ён мае, да? І там павінна сысціся некалькі кропак, каб было ў цябе гэта шмат і пра ўдачу, пра поспех, пра правільны чалавек у правільным месцы.
Это я з табой згодна. Ну, як бы, Так, гэта на ўсё яшчэ базу. працаваць шмат, вось гэтыя зоркі ўсе супасці. І каб ты працаваў, і ты ў дадатак за абмен вось гадзін на грошы, ты яшчэ нешта сабе атрымлю. Вось як параўноўваць рэнту і, напрыклад, свой крэдыт. Ты калі выплачваеш крэдыт, у рэшце рэшт у цябе будзе маёмасць, якую ты прадаш і будзеш нешта мець. А рэнта гэта як бы, ну, ты нічога ў маёмасці атрымліваеш. І вось калі казаць пра вось гэты стан, калі ты проста пастаянна мяняеш грошы на працу, гэта па змоўчанню кепскі сцэнар. Гэта як бы не пра амерыканскую мару, это як бы то, што я лічу дупай, і як бы застаецца толькі усміхацца. І незалежна ад таго, ты атрымліваеш $20 за гэту гадзіну або 70. Як бы, ну, гэта такое, ўсё вельмі хліпкая, вельмі хлюпкая такая сітуацыя, якая можа вельмі хутка змяніцца. Не трэба лічыць нават гэта нейкім паспяховым. Гэта ўсё яшчэ як бы вельмі трывожнасць можа падняць, калі вось сапраўды думаць пра гэта ўсё. Здесь Вось. важно, якія ролевые мадэлі маюць перад сабой абодва бакі, то бок і муж і жонка, і як сям'я ў прынцыпе, да, і якія ролевые мадэлі вы бярэце. Напрыклад, там если аўтар кажа, я там планаваў дом купіць, ему хтосьці в каментарах пишет, не, чувак, ты чё, забудь, ты не можаш, іначай тады ўжо ты на 20 год, на 30 год наперад не зможаш себе дазволіць захварэць, ну што будет платіць моргідж? Вось мы калі там з мужам, напрыклад, разбіралі там свой дом і плаціць тыя ж самыя грошы умоўна, которые вот мы зараз плацім за рент. И как бы я кажу, ну глядзі, моргідж это как бы такое, там, до того, как ты выплаціў дом, гэта маёмасць банка. Если ты перастаеш яго плаціць, если раптам у вас у абодвух становіцца такая ситуация, что грошей нет, тебя лей-офф сократили, тебя сократили, как бы все, грошей немає. Проели там свае накопления, напрыклад, а чым далей платить? Тады только продавать, наверное, дом. Это прям вообще там такой... Яшчэ вельмі важна разумець, там, каб, да, вот я тебе Люда пераб'ю. Ты кажуць уласнік дома, но ты не уласнік. То есть уласнік, ты правильно сказала, банк. Да. Ты узяў у крэдыт у банка. І ў цябе насамрэч, калі ты праз 5 год, калі ты залежыць ад мясцовасці, але дзесьці там 3 ад 3 до 7 год трэба пражыць у гэтым доме, каб ён, як і сказала я, но ён у цябе пайшоў ўсё ж такі на захаванне грошай. Таму насамрэч шмат зараз моладзі, там стартапераў яшчэ, яны інвестуюць, тому што гэта і таксама пра гэта трэба будзе асобна рабіць размову пра дамы, набыццё. Гэта зараз не такая ўж інвестыцыя. І гэта залежыць, дзе ты жывеш і што ты робіш. Таму да, я хацела проста бэкап юсот наконт таго, што гэта ты не ўласнік насамрэч. Ты Ну, не гэта ўласнік. так, рада пытання яго, як гэта зараз працуе ў Амерыкі. Вось ты адказала. Гэта працуе так у Амерыкі, што гэта не 100% табе трэба бегчы купляць дом. І нават калі ты пабяжыш купляць, ты не купіш, ты не станеш у гэты момант уласнікам. Ніхто не ідзе, апроч там эліты, і не купляе за кэш вось дом, і ўсё, сёння я ўласнік. Таму калі гэты хлопец кажа, Азиата. калі гэты Они хлопец кажа, кэшам платят за домы. Я не знаю, адкуль. Не ведаю. Таму калі гэты хлопец кажа ва ўсёй гэтай сітуацыі недзе там на 20-й радку, што хацеў бы дом, ты такі думаеш, як бы, а хто тут увогуле беларусы ЗША мае дом? Можна падзяліцца? Колькі адсоткаў гэта ўжо як бы дасягнулі? Таму што гэта так нават без вось гэтай праблемнай сітуацыі, як у іх, складана стаць уласнікам дома, а тут ён як бы мусіць разумець пра асаблівасці амерыканскай мары. Вось я, дарэчы, лічу, што скончваючы гэтую гутарку, мне падаецца, што нам трэба абавязкова зрабіць амерыканская versus беларуская мара. Это вось, ну, тое, што вельмі, мне падаецца, трэба абмеркаваць, таму што ў многіх людзей, якія не жывуць у Амерыцы, а да тых у Амерыцы дасюль, можа, у некаторых ілюзій нейкія. Эта мара, мне подается, и в Беларуси, и в Америке такая. Это не то чтобы действие навязанное, но вот это вот, я вам в Беларуси, то самое. Снимать хату, калі я уже не студэнт? Сэнсе, канешне, купляць іду. А я думаю, а навошта? Вот ты купіш сабе как бы на каменной горке гэтую новостройку, как бы,
а можешь как бы брать, арендовать и жить где-нибудь в центре, в Сталинке. Ну, не продаются там домы, кватэры или продаются вельмі дорага. І я вот навошта? Тое самае как бы з гэтым. Я не закончила сваю думку, потому что моргідж для сем'і может быть больш апасны, асабліва небяспечны там, дзе адзін чалавек толькі працуе. Потому что все, грошы губляются, чалавек захваровае, яшчэ што здараецца, дом берет, и банк как бы продает, и вы на улицу, как бы здесь в этом плане законодаўства працуе так, что а что тут такого? Это в Беларуси нельзя было ипотеку, там, например, у адрознення ад Расіі, ипотеки в Беларуси не было, был кредит на житло, потому что по нашему законодавству не можно выселить семью с несовершеннолетними детьми з хаты. Вось. Тому здесь как бы арендуйте житло, платите, калі грошай раптам не станет. Вы можете хотя бы с кредитной картки это житло оплатить, если что, на тое пайшло. Таму тут вельмі важна, якія ралевымі мадэлямі вы карыстаецеся, калі будуеце сваё тут в Амерыке жытло, і карыстайцесь мадэлямі по свайму плечу. То бок не глядзіце вот этих Микита Микадо. Я упэўнена, што яго жонка можа там не бачыць яго, ему і кнецца уже то. Зупиніться, це просто разом його згадувати. У него столько может быть конференций, там этих митингов, шмитингов, поездок. Эта жонка может его точно так же, как будто он трак-драйвер, она может его не бачить тыднями. Уже Микита, когда ты приедешь, забери все гроши, только будь дома. Але лепей плакаць у Ламбаргіні, чым у запорожцы. У траку лишь Не плакать. в Ламборджини, так Лепей плакаць у Ламбаргіні, чым у траку. Там кто-то раіл, жанчына раіла мужчыне аўтару аб тым, што типа пакуль ездзіш, баранку круціш, ты хаця бы ангельскі вывучай, потому что ему там класны дзел прапанавалі з тым, як можна пайсці в армію працаваць, служыць, не так, чтобы по гарячым кропкам ездзіць. І тут каментарый. Вы жанчына, мужчына не можа рабіць две справы разам. Праца кіроўца патрабуе асцярожнасці і канцэнтрацыі, яму нельга адцягваць нікуды ўвагу. То бок, да, жанчына можа дома сидзець з дзецьмі і на фоне, значит, атрымліваць другую адукацыю, а мужчына, кіруючы машынай, слухаць лекцыі какие-небудзь, ён не можа, вы што? Мужчына не может рабіць две справы адначасова. Сядзець з дзецьмі 5 год і прыкрывацца дэпрэсіяй я расцэньваю як гультайства. Калі муж просіць змяніцца, можна пайсці яму насустрач і хоць папытацца паспрабаваць змяніць сітуацыю, калі ён просіць. Блин, ну тут же ён же уже сказал, што яна спрабуе. Вось гэты момант, чаму ён раз за разам узнікае. Сказаў жа, спрабуе, але не атрымліваецца. Ну, это ж розныя там былі, да? Вот, дарэчы, было пра тое, што Амерыка не для жыцця, краіна не для жыцця, Амерыка для працы. І заўсёды працавала і пры гэтым не ныла. І быў час на ўсё. Я нават не ўяўляю, што можна рабіць у 8 гадзін дома. Гэта ж адтупець можна ад бездзеля. І зараз вот этот пра які зараз прачытаю. Зараз. Ну, Ты хотя бы... не атрымліваеш Оскар пра пачытанне крынжовых каментароў. Задрала спадніцу, поглядела. Быццам бы яек няма. Довольно стройные гладкие ляжки, а між імі золотая пісечка. Это напомню каментар про тое, што жанчына, ну, як мужик, да, ну, напэўне, я так считываю гэты каментар. Ну что, бой баба, и в хату в горячую вошла, и коня на скаку остановила, и в 10 тыдняў детенка задала в ясли, и коров доить. Ой, можна я каментар прачытаю? Чалавек, просто вось інфа-цыганшчына. Я уже, прабачце, на расейскай прачытаю, як ёсць, бо мазгі ўжо гэта пасля 2 гадзін не перакладуць. Ты в браке кто? Банкомат или полноправный взрослый человек? Сейчас твоя жена родила себе детей за твой счет, сидит дома, кайфует. Зачем это тебе? Какие альтернативы?
тут разговором с психологом на десятки часов. Комментариями делу не поможешь. Я ментор. Посмотри мою инсту. Там пару десятков видео, как жить и не тратить много в США. Я тут 20 лет. Успешно. Личная консультация $100 в час. Если не понравится, верну деньги. Человек 20 говорили со мной, и никто не просил вернуть деньги. Оля, я тебе рада, что ты можешь сказать, что ты психолог у гэтай версіі, сказаць, што і паралельна ўключаць слухаць ChatGPT, калі чалавек выгаворваецца, і казаць: "Я вам вельмі спачуваю". І всё па спісе. Так што, ну да, я таксама каментар чытала, мне было рука 2.